Стаіць 1968 год, 2 верасня, мястэчка Порта-Ронка. Эрых Марыя Рэмарк піша свайму сябру Сірылу Сошцы. Гэта так. Прыблізна ў гэты час 40 гадоў таму я прынёс рукапіс у выдавецтва Прапілеі. Дакладней, мой сябар Фрык Маер аддаў яго Фрыцу Росу. Фрыц Рос з 1925 года быў чальцом праўлення кампаніі выдавецтва Ульштайн і яго нагляднай рады. Фрык Маер потым і паведаміў мне, што рукапіс прыняты. Здаецца, гэта было зусім нядаўна. Але колькі жахлівых падзей адбылося з той пары. Мая кніга не здолела нічога спыніць, хоць я вельмі спадзяваўся, што яна, няхай і ў малой ступені, дапаможа ўсвядоміць адказнасць перад развязваннем новай вайны. Верагодна, не варта было разлічваць на такое прамое ўздзеянне, але нешта ўсё ж засталося, бо я бачыў урыўкі з яе ў школьных падручніках за мяжой, але не ў Германіі. Мяркую, гэтыя ўрыўкі можна знайсці ў падручніках і цяпер. Я вельмі добра памятаю ваш удзел у выданні кнігі. Як шмат надзей мы тады мелі. Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І сёння па голасе вы ўжо зразумелі, што ў мяне ў гасцях чалавек, які ніколі не быў у гэтым падкасці, якога вы ніколі не адчулі. Боже, і магчыма, па гэтым вось эпіграфе, на якім я настою, каб распачаць гэты выпуск, вы таксама зразумееце, пра што ў нас будзе весціся гаворка. Наступна, я не ведаю колькі, хвілін, гадзін. І сёння ў нас не чарговая сходка КК Нягош, сёння ў нас прэзентацыя кнігі, таму што сёння я размаўляю з Сярожам не з як удзельнікам КК Анягош, а як з перакладчыкам. Часам і ў такой іпастасі Сярожа да нас завітвае. І таму сёння мы з вамі прадставім навіначку, свежачок, які вось толькі-толькі, калі ў мінулым месяцы, здаецца. Ну так, у мінулым месяцы. Можна назваць свежачком мінуламесячнае штосьці выведзенае? Нормально. Мяркую, што яшчэ не так шмат людзей прачыталі кнігу, таму я думаю, што для шмат каго гэта будзе свежачок, але адразу варта папярэдзіць, гэта суперкласічная літаратура 100гадовай даўніны, таму спойлеры тут будуць. Даруйце, калі вы, магчыма, яшчэ не прачыталі гэтую кнігу, але, не ведаю, гэта як паведаміць, што Карэніна кінулася пад цягнік. У такой літаратуры не існуе такога паняцця, як спойлер, як мне падаецца. Але калі вы яшчэ не прачыталі і хочаце, то лепш спачатку, яна невялікая, вы прачытаеце яе, мне здаецца, даволі хутка. Там 200 з гакам старонак. Як мне падаецца, нават у самой назве кніжкі, сама назва кніжкі спойлерыць усё, што толькі магчыма было адбыцца на старонках гэтай кніжкі. Такім чынам, сёння мы тут з Сярожам, як з перакладчыкам кнігі Эрыха Марыя Рэмарка «На заходнім фронце без перамен», якая вось у мінулым месяцы выйшла ў выдавецтве Папуры. І таму мы пагаворым спачатку пра саму постасць Эрыха Марыя Рэмарка. Нам здаецца, гэта будзе і лагічна, і нам, магчыма, будзе прасцей пра гэта ўсё распавесці. І потым якімі-небудзь кручкамі пяройдзем да самой кніжкі, вось, да самога твору. Магчыма, у цябе будуць некаторыя пытанні, якія ты б хацела мне задаць. Я, магчыма, знайду штосьці сказаць, я ўжо, шчыра прызнацца, крыху адышоў ад гэтага тэксту. Уже не памятаеш, што там адбывалася? Але будзем намагацца ўспамінаць, каб што-небудзь такога цікавенькага распавесці. Ну тады пра Рэмарка, вось ты пра Рэмарка што можаш сказаць увогуле як філалагіня з адукацыяй спецыяльнай? Насамрэч даволі шмат, таму што мы Рэмарка даволі шчыльна праходзілі ва ўніверсітэце, мы разглядалі процьму яго твораў, у нас была цудоўная выкладчыца, якая расказвала нам пра гэты перыяд у замежнай літаратуры, у тым ліку і ў нямецкай, і паколькі Ева Лявонава сама спецыялістка па нямецкай літаратуры, то яна, мне падаецца, больш увагі завастрала на менавіта гэтай літаратуры, пры тым, што выкладала ў нас наогул літаратуру замежную. Таму
Творчасць Рэмарка мне добра знаёмая. Я чытала, мне падаецца, амаль усе яго раманы. Гэта быў, дарэчы, адзін з нямногіх раманаў, які я перачытвала. Ну, яшчэ колькі засталося непрачытаных, але гэта з такіх ужо не самых папулярных. Мабыць, з самых вядомых я чытала ўсё. Таму пра Рэмарка ведаю даволі Я не магу сказаць, што Рэмарк адзін з маіх любімых аўтараў, бо мне падаецца, што гэта трошкі так папсова. Гэта як калі ў цябе пытаюцца, які ў цябе любімы раман, ты кажаш, не ведаю, мастер і Майстар і Маргаріта. Маргарыта. Бачыш, у нас нават думкі сышліся, таму што гэта штосьці такое, ці не ведаю, маленькі прынц. Вось, ну, нейкі ёсць такі вайб папсовасці вакол Рэмарка, але мне хочацца сёння развеяць гэты вайб папсовасці, таму што гэта чалавек, які, магчыма, часам папсовымі спосабамі даносіў да нас вельмі разумныя рэчы, якія дарослыя дзядзі ў касцюмах, якія цяпер вырашаюць лёсы народу, не заўжды разумеюць. І мне падаецца, што яны проста недастаткова чыталі Рэмарка ў сваім жыцці, як мне падаецца. Так што Або яны проста шмат увагі надзяляюць касцюмам, гарнітурам, так? хтосьці, да, шмат. Мы сёння сярожым тут у расцягнутых дамашніх майках, так што Ну, мы цалкам у дрэс-кодзе апошніх дзён. што да мяне, я Рэмарка ў школе не чытаў, скажу па шчырасці. Магчыма, у нас былі якія-небудзь хрэстаматы, і там урывачна штосьці такое было. Потым першы твор Рэмарка, які я прачытаў, гэта было на нямецкай мове. «Тры таварышы» на другім курсе, калі мы вучыліся, у нас была такая дысцыпліна, дамашняе экстэнсіўнае чытанне, дзе мы ўсёй Такая групай страшная назва. Ну так, усёй групы усім кагалам чыталі які-небудзь твор. Дык вось на другім семестры у рамках вось гэтага прадмета мы чыталі трох таварышаў Рэмарка. І гэта была для нас даволі цяжкая кніжка, бо гэта была першая кніжка класічная, якую мы чыталі ўвогуле за ўвесь курс вывучэння нямецкай мовы. І мне назаўсёды упячаталіся першыя словы трох таварышаў да «Himmel war gelb wie Messing». То бок я адразу вывучыў, як будзе латунь па-нямецку з першага радка. А цяпер перакладзі для тых, хто нямецкай не валодае і чытаў Рэмарка па-руску. Неба было жоўтае, як латунь. Дзякуй. Калі ласачкі. І вось, ну, гэта было маё першае знаёмства. У мяне у галаве засталося толькі вось першы вось гэты радок, што неба было жоўтае, як латунь. Засталося, што там апошні рамантык Зігфрыд Ленц, здаецца, яго клікалі. І Сюжэт ты не запомніў? І дзяўчынка Пат, которая хварэла на сухоты. Сюжэт у мяне, ён выветрыўся з галавы, засталіся толькі такія рысы бляклыя. І, скажем так, я пакуль што не хачу вяртацца да гэтай кніжкі. Мне зараз не той час, каб гэта чытаць. І так даволі хапае разнай цемрадзі ў жыцці, і плюс яшчэ занурацца думкамі ў такія тэмы нешта цяжкавата. Хіба адзін з маіх самых нелюбімых раманаў Рэмарка. «Тры таварышы» і «Жизнь взаймы». Гэта два творы Рэмарка, якія я не надта люблю і не хачу перачытваць. Я ў Рэмарка вось прачытаў трох таварышаў, прачытаў на заходнім фронце без перамен, калі трэба было перакладаць, і прачытаў, мабыць, адну чварціну чорнага абеліска. Всё, больш у мяне ніякіх, скажем так, знаёмстваў з іншымі творамі няма, вось сказаць па шчырасці. І мне падфарціла перакладаць менавіта вось ягоную дэбютную кніжку. Дэбютную, гэта трэба сказаць у двукосе, таму што «Заходні фронт» гэта другі раман Рэмарка. Першыя два раманы, яны аказаліся не сталі не такімі папулярнымі, а вось «Заходні фронт» вывеў яго проста ў бестселлеры, которые вось, которым ён застаецца і дагэтуль. Так, который можна сказаць, што дагэтуль займае там галоўныя пазіцыі. І, скажем так, у Германіі Эрых Марыя Рэмарк застаецца аўтарам аднаго рамана. Такім папулярным, як он стаў у постсавецкай прасторы, ён у Германіі такім не зрабіўся. У сэнсе, яны нармальныя? Яго ведаюць выключна на заходнім фронце без перамен. Зусім неадукаваныя гэтыя немцы, конечно. Скажем так, у іх было так? Відаць, так склалася гістарычна. Ведаеш, пасля другой сусветнай вайны шмат каму з немцаў давялося перажываць вось гэтую траўму агрэсара ў вайне. І таму яны вярталіся менавіта да
на заходнім фронце без перамен, а потым аўтары-сучаснікі на той час пачалі пісаць вершы, пачалі пісаць апавяданні, раманы, аповесці. Ну, я просто па нарастаючай гэта трэба выводзіць. І вяртацца да Эрэха Марыя Рэмарка было неяк, ну, не камільфо, назовем гэта так. Гэта першая прычына. А другая прычына, Эрэх Марыя Рэмарк, на вялікі жаль, ён заставаўся пасля Другой сусветнай вайны. Для Германіі ён заставаўся ў першую чаргу замежным аўтарам, таму што у часы вайны яму прыйшлося эміграваць з Германіі, і потым ён атрымаў, здаецца, швейцарскае грамадзянства, а можа амерыканскае. У мяне вось гэтыя дробязі ўжо вылецелі з галавы. У кожным разе нямецкае грамадзянства ў яго не было больш. Ён атрымаў вось гэта замежнае грамадзянства, і ў Германію ён быў толькі наездам. Вось, хоць ён і пісаў усе свае творы да самай сваёй смерці выключна на нямецкай мове. Заходні фронт, як я сказаў, гэта была трэцяя кніжка Рэмарка. Да яго ён напісаў кніжку, которая называется «Приют гроз». На рускай мове яна так называецца. І яшчэ нейкі адзін такі раманчык, я дакладна назву не памятаю. Ён яшчэ напісаў «Гэм». Так, гэма. Але яны былі не такія папулярныя. І потым цягам 27-28 года ён працуе над раманам «Успамінамі». Гэта раман пра свой час, который ён правёў, адбатрачыў, назовем гэта так, на Першай сусветнай вайне. Гэты раман «На заходнім фронце без перамен», «Im Westen nichts Neues», ну, калі перакласці даслоўна «На захадзе нічога новага», гэты раман, ён стаў сапраўднай падзеяй, ён стаў вялікім выбухам у Германіі. І тут мне трэба прывесці, напрыклад, такую цытату Штефана Цвайга. Так, Штефан Цвайг... Тут зараз афігелі ўсе людзі, для якіх гэта Стэфан Цвейг, якія жылі ўсё жыццё са Стэфанам Цвейгам, а ён Штефан Цвайг. Ён Штефан Цвайг, насамрэч. Штефан Цвайг 28 чэрвеня 1929 года у лісце да Рамена Ролана піша: «Нацыяналісты ў Германіі ў адчаі. Сваёй кнігай «На заходнім фронце без перамен» тыраж кнігі склаў 600 000 экземпляраў за 12 тыдняў і набліжаецца да мільёна. Сваёй кнігай Рэмарк проста разбіў іх, нацыяналістаў. Гэта простая і шчырая кніга прынесла карысці больш, чым уся пацыфісцкая прапаганда за 10 гадоў». Тут яшчэ ў мяне адна цытатка таксама. Ліст, гэта ўжо Хемінгуэй піша да Фіцджералда. Але спачатку я не змог увайсці «На заходнім фронце без перамен». Але калі ўвайшоў, то палічыў гэты раман страшэнна добрым. Ну, трэба разумець, што такія скупыя словы ад Хэма гэта было проста вяршыняй пахвалы. Вяршыняй там самага добрага, што можна было пачуць ад гэтага сівой даўніны дзеда. Ну, на той час он дзедам не быў. Я так просто пераскокваю ад аднаго да другога. Да чаго я вяду? «На заходнім фронце без перамен» стаў вельмі значнай падзеяй, вельмі значнай з'явай у жыцці Эрэха Марыя Рэмарка. Бо ашаламляльныя тыражы, вядома, вялікія грошы, которые прыйшлі. Пераклады адразу на мноства моваў, таксама вялікія грошы. Потым экранізацыя. Праз год, альбо там праз год з лішкам, Галівуд выкупіў правы на экранізацыю. Экранізацыя была досыць паспяховая. Гэта зноў грошы ў кішэню Рэмарка. І гэта значыць, што ў часы Другой сусветнай вайны Рэмарк быў бадай што адзін нямецкі пісьменнік, якога, па-першае, ведалі за мяжой, якому праз яго пазіцыю шмат што маглі дараваць замежнікі, у амерыканцаў у першую чаргу, бо ведаеш, у той час, калі амерыканцы даведаваліся, што ты немец, то ўсё, з табой усякая камунікацыя адразу перарывалася. А ён яшчэ быў намінаваны на Нобелеўскую прэмію міру.
І апошняе, але не таксама вельмі важнае, у Эриха Марыя Ремарка былі банальна грошы. У яго было за што жыць. Шмат хто з пісьменнікаў, нямецкіх пісьменнікаў маю на ўвазе, яны эмігравалі, другая сусветная вайна цягнулася 6 гадоў. І мала хто з пісьменнікаў з нямецкіх маглі вытрымаць чыста фінансава Фінансава вывесці, ну. фінансава вывесці, як ты кажаш, ўсё вось гэта сваё цяжкае становішча. Адным з такіх, хто вывозіў, быў Эрых Марыя Ремарк, а таксама Томас Ман. На той час у яго ж была ўжо Нобелеўская прэмія. Эрых Марыя Ремарк і Томас Ман, яны сталі такімі сабе мецэнатамі шмат для каго з багемы нямецкамоўнай. Шмат такіх пісьменнікам яны дапамагалі у гэты час там уладкавацца. Яны зведавалі таксама шмат усякіх невыгод, я маю на ўвазе нямецкія пісьменнікі. Так, напрыклад, вядомы факт, што у Амерыцы, калі вось нямецкія пісьменнікі, нямецкія грамадзяне там жылі, ім патрэбна было трымаць каменданцкую гадзіну. Пасля 8 гадзіны ім нельга было выходзіць з дому. І ведаеш, якая гэта была вялікая пакута для Эриха Марыя Ремарка. Ён чалавек, который прывык цягацца па барчэлах, который прывык выпіваць у прыгожай у кампаніі з прыгожымі дзяўчатамі вельмі дарагі алкаголь, а тут яму крыж паставілі на гэтым усім, яму трэба было проста сядзець дома ў 4 сценах. А нават калі ў цябе ёсць алкаголь, сядзець дома і тупа бухаць адным яму было цяжкавата. Ну, это трошкі алкагалізмам папахвае. Не, гэта вытанчаны алкагалізм, не трэба так. І гэты час пратрываць яму было даволі цяжка. Ён пра гэта шчыра прызнаваўся ў сваіх лістах да сваіх сяброў. Я гэта ўсё падымаў. Асноўная праблема, вось калі расказваць пра біяграфію Ремарка, палягае ў тым, што яго біяграфічных звестак захавалася даволі мала. Ён даволі хутка зразумеў, што не варта распыляцца пра сваё мінулае, пра сваю сямейныя гісторыі, каб потым яны не ведаеш, калі ён жыве пад фашысцкім рэжымам, то тут трэба сачыць за тым, што ты посціш, і сачыць за тым, каму ты ставіш лайкі. Гэтаксама здарылася, вось гэтаксама была гісторыя і з Ремаркам. І ён на ўсё жыццё захаваў так, што трымаў усё сваё пры сабе. Хаця пасля яго захавалася вельмі вялікі архіў, пасля яго захавалася вельмі шмат асабістых дакументаў, але спадкаемцы, которые атрымалі ў спадчыну ўсе вось гэтыя дакументы, яны тупа гэтымі дакументамі не дзеляцца. То бок гэта нейкая прынцыповая пазіцыя? Гэта прынцыповая пазіцыя. Я не ведаю. Маюць права. Магчыма, яны там навычытывалі нечага, чаго не вельмі такога прыстойнага, і таму яны баяцца гэта ўсё выдаваць. Але яны... У наш час Ремарка не закэнселілі раптам. Але я не ведаю, што там такога можа быць. Ягонае стаўленне да жанчын. Ён вельмі любіў жанчын. І музей Ремарка у Аснабруку, Аснабрук гэта горад, дзе Ремарк нарадзіўся, музей Ремарка ў Аснабруку, таксама там спецыяльна заснаванае таварыства, яны доўга вялі перамовы наконт таго, каб пераняць гэты архіў на сябе і прапрацаваць яго, вывесці што-небудзь. Але спадкаемцы выставілі такі цэннік, што ні музей, ні вось гэтае спецыяльнае таварыства выплаціць такую суму, на жаль, не змог. І не можа дагэтуль. Вось. З чым гэта звязана, паўтаруся, невядома. Бо, архіва няма. І таму вось гэтых звестак, такіх дакладных пра Ремарка захавалася даволі мала. Гэта першае. Другое, ён сам ствараў вакол сябе міфы. Калі нехта штосьці там казаў, калі ён там выказваўся пра сябе, у наступным інтэрв'ю ён казаў нешта супрацьлеглае, нешта зусім адваротнае. І таму знайсці праўду тут, што там было насамрэч у яго ў жыцці, гэта даволі складана. Абапіраючыся, напрыклад, на заходнім фронце без перамен, можна вывесці, вось, якім ён быў там, я не ведаю, да 30-го года. Бо там, ведаеш, яго суайчыннікі шмат маглі што сцвердзіць наконт яго працы. Ён працаваў у газеце, у спартыўнай рэдакцыі.
дзе рыхтавалі там розныя спартыўныя калонкі, паралельна ён, ну, гэта ў яго быў асноўны занятак, каб зарабляць грошы. Паралельна ён пісаў кніжкі. Першая выйшла у пустэчу, другая таксама, ну, трэцяя кніжка стрэльнула. І пасля таго, як стрэльнула кніжка, ён, ну, кінуў, вядома, займацца журналістыкай і вось прыйшоў на такія пісьменніцкія хлябы. Што яшчэ трэба сказаць з таго, што ў нас засталося вядомага пра Эраха Марыю Рэмарка, гэта гісторыя пра ягоную сястру Эльфрыду Рэмарк, которая стала, зараз скажу, яна выйшла замуж і стала Эльфрыда Шольц. Яна ўсё жыццё аджыла ў Аснабруку, у горадзе, дзе нарадзілася. І калі прыйшоў фашысцкі рэжым, яна падпольна супраць фашысцкага рэжыму змагалася. Ну, лістоўкі і таксама адкрыта выступала супраць яго, ну, што, разумееш, не магло застацца беспакараным на той час. Дзіва, але Эльфрыда Шольц пры ўсім вось гэтым фашысцкім рэжыме, пры ўсёй ейнай дзейнасці, Эльфрыда Шольц дажыла да жніўня 1943 года. І яе у жніўні 43 года абвінавацілі ў Дрэздане у падрыве маральнага духу. І 30 кастрычніка яна была асуджаная народным судом да смерці. У канцы 43 года яе забілі, ці то расстралялі, ці то штосьці. І гэта гісторыя, пра гэту гісторыю Эрых Марэй ён не ведаў досыць доўга. І потым гэту траўму ён таксама перапрацоўваў у адным са сваіх пазнейшых раманаў. Я дакладна Я ведаю, што ён з гэтай сястры прысвяціў раман «Іскра жизни», я яго таксама Вось, па-руску вось, чытала, вось, гэта раман вось. пра канцлагер, пра вызваленне з канцлагера. Так, вось гэта. Вось Адна гэты з маіх раман, так. любімых кніжак Рэмарка якраз. І вось што піша Эрых Мары Рэмарк на гэты конт. 20 чэрвеня 1967 года да свайго сябра Ганса Герда Рабе. Мая малодшая сястра, мабыць, ты пра гэта не ведаеш, падчас вайны была пакараная смерцю згодна з прысудам Народнага суда, таму што ў 1942 годзе не верыла ў германскую перамогу. І пасля гэтага, ну, пасля вось гэтых лістоў, пасля вось гэтай гісторыі, ягоны сябар Ганс Герд Рабе, даведаўшыся пра гэта, ён пачынае ў газетах Аснабруку вельмі інтэнсіўную дыскусію. Ён паведамляе гэту гісторыю там гарадской супольнасці і прыводзіць да таго, каб абмеркаваць такую справу, каб адну з вуліц у Аснабруку перайменавалі ў гонар Эльфрыды Шольц. І такім чынам уганараваць вось гэтую смелую жанчыну. Вось бачыш, у нас тут учора было 8 сакавіка, і вось якую тэму Якая падвязачка, так. падвязачку падвязваем. І вось 10 кастрычніка 68 года да 25 угодкаў са дня смерці Эльфрыды вуліца ад нас была перайменавана, ну, найменавана у гонар вось Эльфрыды Шольц. І зараз, калі вы будзеце ў Аснабруку, вы можете прайсціся гэтай вуліцай. Дасылайце нам фото. Што яшчэ з той дробкі біяграфічных фактаў, якія засталіся пра Эраха Мары Рэмарка? Можна я ўстаўлю, это жарты пра ўставіць Рэмарку, можна я ўстаўлю сваю любімую гісторыю пра Рэмарка? Пасля таго, як ён выдаў кніжку «На заходнім фронце без перамен», і вось пасля таго, як пачалося ўмоўна цкаванне, калі там зрывалі прэм'еру ягонага экранізацыі гэтай кнігі, забаранялі яе, ўсё, што магчыма было. І людзі... Так. І людзі ў Германіі вельмі негатыўна выказваліся ў адрас Рэмарка, лічачы, што ён падрывае ўсе гэтыя вось нацыянальныя ідэі сваімі гэтымі кніжулькамі. І мая любімая гісторыя, што яго нават лічылі габрэем, таму што калі прозвішча Рэмарк, так як яно выглядала, пра гэта мы яшчэ пагаворым, як я разумею пазней, як яно выглядала ў нямецкім варыянце, калі перавярнуць прозвішча Рэмарк, атрымаецца прозвішча Крамер. Ну, а Крамер гэта такое, мне здаецца, яўна габрэйскае прозвішча. І вось людзі казалі, што ён хавае сваё габрэйскае паходжанне. Абажаю гэтую гісторыю. Фішка ў тым, што, пішучы трэцюю кніжку, у яго памёрла маці. Недзе там вось у гэты час, і ён вырашыў узяць сваё другое імя, памяняць. Ён быў Эрых Пауль Рэмарк,
Прычым ремарк пісалася, ну, як чуецца, так і пішацца. Вось. По-нямецку. РК на канцы. Па-нямецку пісалася. І ён сваім другім імем рашыў узяць імя сваёй маці і зрабіцца Эрых Марыя Ремарк. І калі ўжо пайшла такая свістапляска, ён вырашыў памяняць напісанне свайго прозвішча на французскую манеру. Трэба сказаць, што, ну, як бы першапачаткова ад першапачатку род рэмаркаў прыйшоў у Германію з Францыі. І калісьці ён пісалася Ремаркуэ, потым вырашылі чамусьці анямечыць, ну, магчыма, там Бісмарк паспрыяў як-ніяк, усе хацелі рэзка адчуваць сябе немцамі, але Эрых Марыя такая клёвая творчая натура, ён вырашыў ўсё ж такі зрабіць сябе такую вось творчы псеўданім, недапсеўданім, я не ведаю, як это называць, але вось, ну, трошкі падправіў напісанне, але нас гэта датычыць мала, таму што па-беларуску ён усё адно, як чуецца, так і пішацца, нічога не памянялася ў гэтым. А будуць жарты пра тое, што Эрых Марыя цудоўны творчы дуэт? Ну, дарэчы, я не ведаю, гадоў да 17, я думаю, што Эрых Марыя Ремарк гэта жанчына. А я, Даволі ведаеш, жаночая. адразу успамінаю, гадоў 5 таму хадзілі такія літаратурныя мемы, просто паказваюць, ну, просто фатаграфію якога-небудзь пісьменніка, і там было, ну, напісана зверху, это, ну, напрыклад, на ремарку, это Эрих Мария Ремарк. И снизу там «скажи ему», и там было написано «скажи ему, что он не женщина». Ось. І Так, было, ну, ведаю вельмі такое. шмат пад кожнага пісьменніка там падбіралася. Мне запомнілася пра Брэдбері, типа гэта Рэй Брэдбері, скажы яму, што ты штогод купляеш новыя там спартыўныя кеды. Там што яшчэ было? Гэта Ніл Гейман, скажы яму, што коміксы гэта чытво для дэбілаў. Вось. Пра Ніла Геймана больш нельга гаварыць. Нельга? Ніл Усё Гейман адно ж пакінь. закенселены. Ай, ну, Я то пакіну, але... Ну, блин, ну что ты не ведаю, вядзешся на гэтую, не ведаю. Усе пойдут топиться, и ты, что ли, пойдешь? Так. Таксама я хацеў, вось ты мяне сёння днём прасіла абавязкова расказаць пра сраку. Вось так. І ты раскрыў усе нашы інтымныя падрабязнасці. Ну, дзякуй, Сярожа. Ну, добра. Давай, Вось. раскажы ўсім пра сраку, разам пасмяёмся. Справа ў тым, што у Эрэха Марыі Ремарка быў ён, як это сказаць, пітаў Быў вельмі фетышыстам. вялікі піетэт да жанчын. Ён любіў жанчын цалкам і беспаваротна, асабліва, і ведаеш, і ён ніколі з імі не быў сціплым, ён ніколі не лез за словам у карман, і калі яму падабалася, скажам так, філейная частка жанчыны, ён пра гэта наўпрост гэтай жанчыне і казаў. Ох, яго б зараз закэнселілі, канешне. Ну, дзякуй Богу, што не цяперака жыве. Але жанчыны гэта цалкам прымалі, бо гэта, ну, ён жа ж быў чалавекам... Ну, ён быў імпазантным інтэлігентным, мужчынам, так. і ён ведаў, каму і ў якой сітуацыі гэта можна сказаць, каб гэта спадабалася. І я, калі перакладаў кніжку, я таксама чытаў вось томік ягоных лістоў, томік ягонай біяграфіі, томік ягоных дзённікаў. Захавалася не шмат, але гэта можна знайсці нават у перакладзе на рускую. І карацей, і там у адным з лістоў да сваёй чарговай любімай жанчыны ён піша, як я па табе сумаваўся, асабліва я сумаваўся, і далей проста малюнак, ну, дубкі. І гэта жанчыны вельмі прымалі, гэта жанчыны вельмі любілі. І вось таксама, калі я рыхтаваўся да перакладу, калі я чытаў перапіску Эрэха Марыі Ремарка з рознымі жанчынамі, я заўважыў, што ён нават жанчын, сваіх любімых, каханых і не вельмі, ён заўсёды падбіраў якія-небудзь мянушкі для іх. І я потым пачаў адгортваць вось гэты томік, гэтую кніжку назад, проста каб гэтыя мянушкі пазбіраць і, ну, і тут вось для гэтага дня спецыяльна выкарыстаць і расказаць гэта людзям. Напрыклад, у яго была такая
я не памятаю ўжо, хто гэта быў, ці то каханка, ці то вельмі добрая Жанчына. сяброўка, жанчына. Брыгіта Нойнер яе клікалі, і ён да яе звяртаўся, ён яе называў Генрыхам. Што? Генрыхам? Чаму Генрыхам? Генрыхам. Ён шмат да якіх жанчын менавіта ў лістах ён называў іх мужчынскімі імёнамі. Я не ведаю, з чым гэта звязана. Магчыма, З ён латэнтным... выраўноўваўся разам з імі вось у такім дачыненні. Магчыма, ён Не, ну ён сябе Марыяй назваў, то, ў прынцыпе, чаго чакаць ад гэтага чалавека? ну вось такая вось цікавостка. Я не ведаю чаму, ну гэта нічога не ўдакладняецца. Паўтаруся, амаль усе падрабязныя дакументы ляжаць архівам, ляжаць колам у ягоных спадкаемцаў. Не Вось. хацела б я, каб І мяне называлі Генрыхам, але разам з тым успамінаючы, але што слухай Чэхаў... далей, ён Ну, давай. звяртаецца да гэтай жанчыне. Генрых. Я прам выпісаў. Ён пісаў ёй, яна яму не адказ. І ён ёй піша наступны ліст: ты што, шкура свіная, пісаць не ўмееш? Ці ты лічыш, што колькі банкаўскіх рахункаў у канверце з 3 словамі гэта ўжо ліст? Шкура свіная. А? Дакладна б закэнселілі. Я Клас, згадваю клас. Антона Чэхава з ягоным кракадзіл маёй душы, як ён звяртаўся да сваёй жонкі. Тут штосьці прыкладна на такім жа ўзроўні. Не, ну вось які вось узровень даверу, што вось ён не пабаяўся так звярнуцца да сваёй вось любімай жанчыны і не пабаяцца быць закэнселеным. Каб яна перастала Ага. быць любімай. Я задумалася, магчыма, я называў яе Генрыхам. Ведаеш, як часам мужчына запісвае ў сваім тэлефоне нейкіх левых жанчын, і калі яны яму тэлефануюць, было напісана Вася электрык, Петя санцехнік, вось такога кшталту. А тут вот Генрых шкура свіная. Вось. Яго каляжанка Эдыт Дэры, ён да яе звяртаўся проста фройлен. Нормально. Заўсёды Не без Генрых імён, ужо без нічога, добра. проста фройлен. Хаця б жаночы род. Калі Эдыт выйшла замуж, ён ужо звяртаўся да яе па імені Эдыт. Ніякіх шкур свіных. Самая цікавая штука, ну не самая цікавая будзе потым. Адна з цікавых штук адбылася з ягонай першай жонкай. Дарэчы, гэта такая гісторыя, ён з ёй ажаніўся, потым развёўся, У яе была нейкая хвароба, наколькі я а потым памятаю. ажаніўся ў другі раз. Ведаеш чаму? Таму што калі пачалася другая сусветная вайна, у яе былі вельмі вялікія праблемы падчас эміграцыі з дакументамі і іншым. І яны ажаніліся так сабе фіктыўна, каб ёй было лягчэй дабыць нейкія дакументы і ўсё такое, гуманітарная карцівіза. Ён потым з ёй вельмі доўга не развадзіўся ўжо ў другі раз, ну навошта, каго мы падманваем. І карацей, першую жонку ён называў Йоханнесам і Петарам. У адным лісце ён называў яе Йоханнес, у другім Петарам. А сам ён у сваіх лістах да яе называў сябе Боні. Ну то бок усё памянялася. Ну ладно, добра. Захавалася нейкая разнаполасць. Падчас вайны я ж табе казаў, што ён дапамагаў шмат якім пісьменнікам асталявацца ў Амерыкі. Адным з такіх пісьменнікаў быў малавядомы ў нашых шыротах пісьменнік Карл Цукмайер. Гэта такі драматург, ён у першую чаргу вядомы ў Германіі. Ягоная асноўная п'еса, якую там паўсюль ставіцца і якая стала хрэстаматыйнай, называецца «Des Teufels General», генерал д'ябла. І ён сябраваў, канешне, з самім Карлам Цукмайерам, але таксама і з ягонай жоначкай таксама. Жонку Цукмайера, Эліс Херден Цукмайер, яе клікалі з такім мілагучным прозвішчам. Ён называў не меней мілагучна, ён называў яе Іопс, так? Што это штосьці значыць, ці гэта нейкае імя? Не ведаю, гэта мужчынскае імя. Што гэта значыць? Я не гугліў, магчыма, мне здаецца, гэта звязана Проста неяк трэба з Бібліяй. змірыцца. Мне здаецца, гэта з Бібліяй звязана, бо гэтыя рабяты, па прозвішчах чуваць, што гэта габрэі. І Эрых Марыя, вядомы прыкаліст, магчыма, ён нешта габрэйскае для іх падбіраў.
Гэта гісторыя застаецца невядомым. Я проста табе пералічваю вось ягоную такую вось прыхамаць, якую ён карыстаўся. Вось Я табе спытала ў чата спадабаецца. GPT, чаму Рэмарк называў сваіх жанчын мужчынскімі імёнамі, і ну тут няма такога, усе вельмі Ну, канешне, расплывастыя не будзе. адказы пра тое, што гэта своеасаблівы спосаб паказаць жанчыне, што яна для яго асаблівая. Табе спадабаецца. У Эрэха Марыя Рэмарка была псіхатэрапеўтка. І гэтую Вельмі прафесіўна. псіхатэрапеўтку звалі Брыгіта Хорні. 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 Ты і так дастаткова класнае прозвішча, каб штосьці прыдумваць. Вось ён яе называў чараўніцай, але гэта была такая ўжо старая бабулька, которой, ну, як бы, ну, Ужо ён не проста Хорні, яе так? любіў як чалавека, але па старай сваёй звычцы ён называў яе, ну, як-небудзь інакш, але толькі не па імёнам. Цікава, як ён Вось. называў Марлен Дітрых, я зараз задумалася. Чакай, гэта У цябе ёсць? Прабачце, это проста канешне. мне прям зацікавіла. Ну давай далей. Карацей, і вось ён да сваёй псіхатэрапеўткі звяртаўся як чараўніца, а сам у лістах ён падпісваўся: «Твой Алозіус де Сукрэ трэці малодшы народжаны фон Кумпяк, твой Што? Дытрых Бернскі і Портаронкскі». А? І яна павінна была гэта запомніць яшчэ. Да неважна запомніць, не, але вось, ну, такое вось, не Ну, ведаю, з приколамі быў, з приколамі быў чалавек. заігрыванне, ну, і гэта са сваёй псіхатэрапеўткай. Так, у гэтай псіхатэрапеўткі была таксама жанчына. Ой, дачка ў гэтай псіхатэрапеўткі, то ўвогуле прагрэсіўна ўсё рэзка стала. Вось. У гэтай псіхатэрапеўткі была дачка Брыгіты Хорні, з якой, ну, ён падтрымліваў вельмі цёплыя сяброўскія адносіны. Магчыма, там штосьці, якія-небудзь амурныя гісторыі былі, але я пра гэта не ведаю, магчыма, я пра гэта забыў, таму што гэта было год таму, калі я гэта чытаў. Ён яе таксама называў чараўніцай, як і яе маці, але сам ён як бы Падпісваўся. пазіцыянаваў сябе там у лістах, называўся Антон алкаголем падагрэты. А які Антон сёння ты? Антон алкаголем падагрэты. Прывітанне ўсім Антонам, якія слухаюць гэты падкаст. І вось тое, чаго ты так доўга чакала, Марлен Дытрых. Тое, каго ты так доўга чакала, Марлен Дытрых. Да Марлен Дытрых ён звяртаўся па імені, а таксама ён звяртаўся да яе, называючы яе пумай. Пумай у сэнсе жывёлы. Жывёла, пума. Прычым, вось, ну, як бы, дзе тут логіка, не ведаю, але я хачу вывесці логіку таксама. Пума ў нямецкай мове мужчынскага роду. Ага, то бок все яшчэ нічога не мяняецца, і ён застаецца верным сабе. Прычым, у іх жа ж было такое вельмі бурлівае каханне, вельмі бурлівая гісторыя вось гэтых іх стасункаў. То мы любімся, то мы не любімся, то ну, невядома, што там творыцца. І гэта ўсё можна было таксама заўважыць па тым, на якім этапе вось зараз знаходзяцца іх стасункі. Гэта ўсё можна было заўважыць па ягоных лістах. Па-першае, як ён падпісваўся. Калі ўсё было добра, то ён падпісваўся як рамантычны каханак. Ён падпісваўся, я проста не ведаю, як гэта будзе гучаць у беларускім перакладзе, ён падпісваўся Равікам альбо Равічам. Ну, гэта галоўны герой трыумфальнай аркі. Як ён будзе гучаць у беларускім перакладзе, я пакуль што не ведаю. Вось, даведаемся тады, калі гэта кніжка выйдзе. А калі ён звяртаўся да яе, як ведаеш, як захоплены падлетак, як такое штосьці з больш ніжэйшай пазіцыі, ён называў сябе Альфрэдам. А калі ён там набедакурыў, натварыў якіх-небудзь дзялоў, калі там трэба было, ведаеш, задобраць яе, ён заўсёды ёй пісаў гатычным шрыфтам і заўсёды з памылкамі. Я не ведаю, чаму, магчыма, там ён паказваў сябе як такого сабе шкодніка, который, калі ласка, даруй мне, пайшлі на сенавал.
Але ведаеш, гэта так зручна, гэта як зараз, калі твой суразмоўца ў перапісцы ў чаце, напрыклад, пачынае раптам ставіць у канцы сказаў кропкі ці перастае посціць дужачкі, то ты разумееш, што штосьці тут не так. Так і Рэмарк, гледзячы ад таго, якім іменем падпісваўся, было зразумела, у якім ён настроі. Ну вось гэта бадай што вось самыя такія разынкі, которые я выцягнуў з усіх вось гэтых маіх абставін знаёмства з вось гэтай творчай асобай Эрыхам Марыяй Рэмаркам, з чым я хацеў падзяліцца. Паўтаруся, я вось знарок не перачытваў ні вікіпедыю, нічога, проста ну, каб падаць гэтага чалавека такім, якім ён быў. Таму ну, гэта тое, што вось я магу сказаць наконт аўтара. Калі ты можаш чымсьці падзяліцца, калі ласка, вперед. Ну, я рассказала свою любимую гісторыю пра Крамера. Вось, ну і калі дзяліцца больш няма чым, можна прыйсці да твора, вярнуцца да твора «На заходнім фронце без змен», который выйшаў у 1929 годзе, который А вось па-беларуску ў беларускі пераклад. 2025. Неправда. Беларускі твор «На заходнім фронце без перамен» ён Ну, ў выйшаў сэнсе, у 1930-х годах, дакладна не так, памятаю, у у перакладзе перакладзе Фядоса Шынклера. Шынклера. І гэта, трэба сказаць, быў пераклад выкананы з рускай мовай, на вялікі жаль, але ён у нас быў у Беларусі. І шлях... Ці чытаў ты вось гэты пераклад Шынклера? Я Калі табе хочу перакладаў, ці сказаць болей, калі я перакладаў, калі я рабіў свой пераклад гэтага тэксту, я так ці іначай я звяртаўся да перакладу шынклераўскага. Чаму? На вялікі жаль, мне было яго перакладаць месцамі даволі цяжка гэты тэкст, таму што там было вельмі шмат ваеншчыны, у якой і мне як бы каб прасячы усё гэта, мне трэба было зрабіць вельмі вялікую работу. То бок калі табе, я не ведаю, прасачыць там на першай старонцы, напрыклад, майго перакладу згадваецца, што яны атрымалі там падвоеную пайку тытуню і ну, жавальнай вось гэтай табакі. Так, Вось. 2 пліткі жавальнага тытуню. Вось, і ты сядзіш і думаеш, па-нямецку там было 2 штукі жавальнага тытуню. Што за штука, у якім фармаце, Вось, як яна і выглядае? вядома, па-беларуску гэта не гучыць. І ты сядзіш і лапаціш, як там у пачатку 20-го стагоддзя, як прасаваўся вось гэты жавальны тытунь. Дзе ты гэта знойдзеш проста? Як добра, што я вырашыла перакладаць сучасную літаратуру, і там не сустракаецца жавальны тытунь. І таму, ну, а таксама там, ведаеш, гарматы, напрыклад, з которых там стралялася, і гэтыя гарматы, яны вымяраліся ў цалях, так? А тое, як там, напрыклад, яны стралялі там 6-цалёўкі, так? Вось у арыгінале вось гучыць так. І ты, вядома, калі ты будзеш пакідаць вось гэту 6-цалёўку, што за нахер, што гэта такое? У нас гэта будзе там гучаць, стралялі з 20-міліметроўкі, альбо, ну, вось. Ну так, больш прывычныя меры велічыню нам. Не тое, што прывычныя меры велічыню, табе трэба ну, даведацца, як гэтыя штукі называліся ў нас, у нашых шыротах. Знайсці вось гэту гармату спачатку, грубо кажучы, у Вікіпедыі нямецкую старонку, потым знайсці яе... Зразумець, што яе няма на іншых мовах? На іншых мовах знайсці дзе-небудзь на нейкіх сайтах, як вось гэта называлася па-руску, прынамсі. Ну, тут гэта, канешне, ну, гэта была адская, канешне, праца. Таксама ўсе вось гэтыя вайсковыя абмундзіраванні, кашкеты, ўсе вось гэтыя шапкі, як яны носяцца, на які бок там штосьці трэба ссоўваць, каб гэта, ну... Сярожа перыядычна скідвае нейкую фотку мужика ў ваеннай форме, і ў нас з Настай, у жанчын, пытаецца, як вы гэта называеце? І мы з Настай, ну, типа, шапка, што? Як гэта можна назваць? Фуражка, все вайсковыя назвы, якія я ведаю. Пілотка, што там яшчэ ёсць. Я чалавек далёкі ад ваеннай тэмы. Таму для мяне гэта вось, ну, было даволі цяжка, але адкрываючы пераклад Шынклера, я прынамсі мог здагадацца, у якім кірунку мне трэба рухацца, бо Шынклер, ён, скажем так, сучаснік, ну, ён больш сучаснік Рэмарка, чым я, і пагатоў гэта былі 30-е гады, калі вось, ну, станаўленне Савецкага Саюза, ну, гэта не станаўленне, гэта вось, ну, там, ужо якое другое дзесяцігоддзе Савецкага Саюза, і
што ты там не кажы, але мужчыны ў той час яны да ваеншчыны былі больш датычныя, чым ну цяперака у сучаснасці. Ну я пра некаторых мужчын гавару. Тады ўсё ж такі большая частка неяк так ведаеш там храмавыя боты, каб сабе дастаць, і служыць у войску на той час гэта была такая ну прэрагатыва нямногіх людзей, і гэта было ну ганаровай справай. Ну як цяпер я сказаць не скажу дакладна. Таму шынклеравыя тэксты я заглядываў, і як бы мне было цікава паглядзець, як ён справіўся з той ці іншай задачкай, якую ставіў Рэмарк перад перакладчыкам. Але справа ў тым, што гэта пераклад з рускай мовы, я не ведаю, з якога рускага тэкста Шынклер перакладаў, і усе хібы рускага тэкста яны, вядома, ну, перакалясілі у шынклераўскі тэкст. Тое, што, напрыклад, рускі перакладчык з чым не справіўся, ён шмат чаго апускаў, ён шмат чаго перайначваў. Ну і Шынклера, Шынклер, у яго ж не было пад рукамі нямецкага тэкста, магчыма, ён і нямецкай мовай не валодаў. І ўсё вось гэта таксама перакачавала ў беларускі тэкст. Я б не сказаў бы, што там такіх месцаў вельмі шмат, але яны ёсць. Ну, прынамсі, у кожным раздзеле па некалькі разоў такія месцы сустракаліся. Гэта першае. Другое, таксама было цікава паглядзець вось гэтыя, ведаеш, слоўцы, которые адметныя для той эпохі. Я ўсё ж такі ў сваім перакладзе стараўся хоць як-небудзь адысці, ну, не пераймаць усе вось гэтыя архаізмы, а калі штосьці і пакідаць, то неяк апісальна іх уводзіць у гэты тэкст, каб сучаснаму чытачу не цяжка было, ведаеш, каб ён не стапарыўся на кожнай старонцы і каб ён ну, чытаў нармальна. Трэба сказаць, што тэкст Рэмарка, хоць ён і напісаны ў 20-х годах 20-го стагоддзя, але ён чытаецца цалкам па-сучаснаму. Там няма такіх, ведаеш, замудроных старых канструкцый. Калі яны ёсць, то іх там проста, ну, не ведаю, вобмаль, там на пальцах адной рукі спакойна можна пералічыць. Усё астатняе чытаецца як такі сабе клёвы сучасны раман, хоць і пра Першую сусветную вайну. Вельмі таксама цікавы факт, як вось гэты раман быў успрыняты ў Савецкім Саюзе. Вось я гэта абавязкова трэба сказаць. Я табе проста дасылаў у чат фотку аднаго мужчыны, так? І гэтага мужчыну завуць Карл Радек. Як ён звязаны з Рэмаркам і як ён звязаны ўвогуле з яго раманам «На заходнім фронце без перамен». А ўсё вельмі проста. Калі у Савецкім Саюзе выйшаў першы пераклад, гэта было ў 29-м годзе, бадай адначасова з нямецкім тэкстам выйшаў і тэкст рускі. Потым у нас у Савецкім Саюзе налічвалася аж 3 пераклады на рускую мову. Пасля у 30-х годах гэтыя пераклады рэзка зніклі з паліц кнігарняў. Чаму? Таму што у адным з выданняў да гэтага рамана напісаў прадмову вось гэты малады чалавек Карл Радек. Падобна да Змітра Кабядулі. Так, Карл Радек, ён быў даволі вядомы рэвалюцыйны журналіст. І вядома, у 30-х годах такія людзі актыўныя былі, скажем так, не ў нос тадашняму кіраўніцтву. І хоць вось гэты журналіст, ён спачатку быў за Троцкага, але потым ён там у палёце пераабуўся і стаў сталіністам, але яго гэта не выратавала. У 37-м годзе яго асудзілі і расстралялі. Ну, карацей, я не ведаю, што з ім зрабілі, але ён знік з радараў. І ўсе ягоныя творы, ўсе ягоныя артыкулы, яны трапілі ў так званы спецхран, ну, спецыяльнае сховішча. І такі ж лёс чакаў раман «На заходнім фронце без перамен», толькі таму, што вось гэты чалавек напісаў прадмову. І
можна сабе ўявіць, што вось у 30-х годах, ну, там, у другой палове 30-х гадоў 20-го стагоддзя вось гэтай знакавай, ну, можна сказаць, ну, на той час вялікай кнігі, блин, я вось зараз сказаў, цяпер я сабе далучаю да людзей, которые вось спрычыніліся да вялікай кнігі, як гэта гучыць нясціпла. Ладно, і просто, ну, Савецкі Саюз сняў гэтую кніжку з продажу, знічтожыў усе экземпляры, якія былі дасяжныя, і у бібліятэках таксама было дадзена распаражэнне гэтую кніжку не рэкамендаваць ні да, ну, да выдачы чытачам. І толькі у 1959 годзе, прыкінь, 20 гадоў, толькі праз 20 гадоў гэтая кніжка была выдадзена ў новым перакладзе, і вядома ўжо без гэтага, без гэтай прадмовы, без слоў вось гэтага беднага Карла Радыка. Савецкі чытач вось змог зноў там звярнуцца да тэксту гэтага рамана. Наколькі гэта ўсё, скажем так, проста вырашалася, як бы гэта дзіка Не, не ну было б гучала. шкада кнігу, у якой нават не аўтар у чымсьці вінаваты, чалавек, які напісаў да яе прадмову ну, Так, так ты прикинь, просто ні аўтар, ні перакладчык, там, ні рэдактар, а просто там, ну, уступны артыкул, который там мог занять там паўстаронкі, гэта як бы паўстаронкі, узровень, калі б, не ведаю, ілюстратар кнігі вось, ці а там, мы не ведаю, там чалавек і 250 вокладку сторонок, зрабілі. нафиг у сметніцу, Там все, нічога не трэба. вярстальшчык. Ну, гэта забаўна. Таму вось я не ведаю, магчыма, таму вось мне падаецца, што вось у нашых шыротах ўсё ж такі Рэмарк больш вядомы як аўтар трох таварышаў, чым заходняга фронту. Ну так, хіба І тры вось таварышы называюцца часцей як Мгм. галоўны І твор. вось цяперака, калі вось, ну, задумацца, паглядзець, магчыма, вось гэта стала прычынай, чаму заходні фронт не стаў, ну, такім папулярным у нас. А магчыма, гэта таксама паслужыла таму, што Рэмарк стаў у нас папулярны дзякуючы сваім іншым творам, і таму яго ведаюць у нас, ну, нашмат лепей, чым у той жа самой Германіі. Вось. Ёсць Хаця яшчэ ў для мяне Германіі такая штука загадкавая. Гэта як умоўна які-б-небудзь беларускі літаратар быў бы больш папулярны ў іншай краіне. Это так дзіўна. Мне так расказвалі пра творчасць, здаецца, Паула Каэльо, які нашмат больш папулярны. І ну, я называць буду такіх сумнеўнай якасці аўтараў. І Януш Леон Вішнеўскі, польскі пісьменнік, які ў Польшчы ён, ну, як бы ніхто ім не цікавіцца, а якім хітом на нашай постсавецкай прасторы быў адзінота ў сеціве. Ну, тое ж самае возьми роман «Віно з дмухаўцоў» Рэя Брэдбера. Ён папулярны толькі вось у нас. А што у там у англамоўнай прасторы, што там Яны у проста не шаряць, мы ўжо ведаем. Ну, а цяпер мы можам уласна перайсці да самой кнігі. Трымаю яе ў руках. Можам пагаварыць трошкі пра сюжэт. Хаця як такі сюжэт там, ну што, людзі на вайне, выдатны сюжэт. Ну, але калі літаральна некалькі штрышкоў, у нас ёсць куча персанажаў, ёсць адзін галоўны герой, гэта Пауль Боймер, так жа яго прозвішча. І ён разам са сваімі аднакласнікамі, ім там колькі 19 гадоў, яны трапляюць на фронт і магчыма, трошкі яшчэ ў пачатку кнігі яны трошкі натхнёныя ўсім гэтым нейкімі там патрыятычнымі прамовамі сваіх настаўнікаў, але чым далей, тым усё горш. Яны сутыкаюцца з абсалютнай бессэнсоўнасцю вайны, і ўрэшце рэшт все заканчваецца так, як заканчваецца, і вайна потым таксама заканчваецца. І глядзі, вось ты агучыла імя галоўнага героя Пауль Боймер, а цяпер падумай, што Эрыха Марыя Рэмарка насамрэч звалі Эрых Пауль Рэмарк, і адразу ўсё робіцца зразумелым, хто галоўны герой, хто хаваецца за постаццю галоўнага героя ў гэтым рамане. Трэба сказаць, калі я працаваў над перакладам гэтай кніжкі, я не ведаю, ну, правільна будзе з майго боку ці неправільна прызнацца ў гэтым, але я паставіўся да, ну, гэта першая кніжка, да якой, пра якую я магу сказаць, што я пераклаў яе ўжо больш з такім рамесніцтвам, калі можна казаць так пра пераклад. Не ведаю, правільна гэта ці не, але я
з гэтай кніжкай заставаўся такі сабе нейтральны, бо, ну, сказаць па шчырасці, для мяне было даволі цяжка выруліць сярод усей вось гэтай жменькі герояў, пра которых расказвае аўтар. І гэта, магчыма, паслужыла менавіта стартам вось гэтай такой сабе нейтральнасці. Бо па вялікім рахунку, вось зараз, успамінаючы гэтую кніжку, я магу вылучыць толькі там двух-трох герояў, а астатнія яны штосьці там занурыліся ў небыццё. Гэта Памерлі першае. ўсе адзін за адным. Так, другое, як ты кажаш, гэта яны памерлі. І з пэўнага месца ты такі сядзіш і думаеш, а навошта мне тады іх запамінаць, калі яны там усе Ты кніжку дохнуць так як мухі. пераварочваеш, такі Эрых Марэ Ремарк, здаецца, не Джордж Мартин, чытаем Мгм. далей. І ну, асабіста для мяне так, Рэмарк там характарызуе кожнае героя, але чым далей я чытаю, я не магу вылучыць менавіта з вось гэтай першаснай характарыстыкі, калі там ідзе там размова далей пра аднаго з вось гэтай жменькі герояў, я не магу зразумець, хто ж гэта вось быў з той вось, я не ведаю, 6 7 герояў, хто гэта быў вось першапачаткова. І гэта было нават мне цяжкавата як перакладчыку. Магчыма, я не ведаю, каб ён аўтар, я маю на ўвазе, каб ён даў гэтым героям крыху большага хранаметражу, крыху большых там розных сітуацый, крыху розных, я не ведаю, падзей вылучыўшы, каб я, ну, не ведаю, каб моя душа паспела прырасці, прырадніцца Ну, з гэтымі кніжачка, героямі. бачыш, Ну так, кніжка танюткая, тонкая, але, а ну, герояў шмат. ведаеш, застаецца, у мяне ў памяці засталіся там толькі, ну, вядома, Пауль Боймер, Станіслаў Качынскі і там, ну, Т'яден, который вечна Галоўны который ненажэра быў. роты. Так. А астатнія яны ў мяне вось зліліся адным нейкім вялікім комам, і калі хтосьці з гэтага кома там у чарговым эпізодзе вылазіў, я такі, ну, чухаў патыліцу, божа мой, хто ты такі, і потым У тебя звяртаўся ў была свой табличка, і там потым я з звяртаўся ў імёнамі, звод у свой, у які я там кампендіум. запісваў, як правільна імёны гэты будуць гучаць. Таксама, калі штосьці мянялася, тады адпаведна мянялася па ўсім тэксце. Дарэчы, калі казаць пра змены. Гэта таксама тое, пра што ты мне прасіла расказаць. Что ты все здаешь? Ну давай, расскажи, Ось. про что я тебя просила. Які паслухмяны, падрыхтаваўся, домашнюю работу зрабіў. Ну так я ж не ты. Якія змены як-то адпакутавалі у беларускім перакладзе? Галоўнае, чым, ну, калі вось казаць пра такое, што у нас там перайначылася ў маім тэксце, дык першае гэта імя і гэта прозвішча вось гэтага салдата Качынскага. У арыгінале ён гучыць як Катчынскі. Чаму я зрабіў яго Качынскім? Таму што першае, у гэтага героя ён бадай што адзін з гэтых герояў, у которого ёсць мянушка. І ў арыгінале гэтая мянушка гучыць як кат. Вядома, што у нас ёсць слова кат з усім вось гэтым сэнсам, якое ўкладзена, і гэтая мянушка абсалютна не кладзецца на гэтага героя. Я буду гэта, я не ведаю, грудзьмі класціся на амбразуру, бо той кач, пра якога вядзецца ў гэтым творы, ён калі і Ён мае не кат. якія-небудзь, калі і мае якое-небудзь дачыненне да ката, тое, што мы кажам палач па-руску, то гэта толькі, што ён там, не шкадуючы, рэжа гусей і, я не ведаю, давіць парасят. Вось гэта адзінае, што чым гэта можна абгрунтаваць. Але ва ўсім астатнім гэта такі чувак клёвы, который, я не ведаю, яго кінуць на бязлюдны востраў з ножыкам, і праз 2 месяцы там будзе стаяць Макдональдс. Ну вось гэта той чалавек, который, я не ведаю, у любой самай безуцешнай сітуацыі ён знойдзець выхад, ён усе ў яго людзі галоднымі ніколі не будуць, і як гэтага чалавека можна называць катам. Таму я даволі доўга думаў, што ж зрабіць, а потым такі глянуў, што ягонае прозвішча ўсё адно па-беларуску, як ты яго не пішы, яно будзе вымаўляцца Качынскі. Гэта трэба, ну, пастарацца, каб правільна вымаўляць Катчынскі. І таму я проста вырашыў вось гэтую літару Т, ну, даруйце мне
чытачы шаноўныя слухачы, я гэтую літару просто выкінуў і ён застаўся качам. Магчыма, хтосьці пачуе якога-небудзь там качку, качара, але ну ведаеш, вось гэты прыгожы качар, который пераліваецца там усімі адценнямі ад сіняга да зялёнага шызым і шэранькім, то ну гэта ну больш падаецца лепей пасуе да вось гэтага героя кач, который таксама такі, не скажем так, што самы зграбны чалавек, у Вось, которага улічваючы, што Рэмарк апісваў яго яго з 40гадовы зуб пахілымі з плячыма з заўсёды, зямлістым тварам, блакітнымі вачыма. Зямлісты твар, ну, это якраз то колеру мне качара. падаецца, што вось мне падалося, што менавіта мянушка кача яму падыдзе ну нашмат бліжэй да нашага беларускага вуха. Я хачу на гэтым вось акцэнтаваць увагу. І па-другое, у нямецкай мове няма мяккага знака, а ў нас у нашым прозвішчы Качынскі з'яўляецца чамусьці мяккі знак. Тут таксама ў мяне ёсць сваё тлумачэнне, бо прозвішча і імя таксама у гэтага героя цалкам польскае, Станіслаў Качынскі. І вось гэтае літара спалучэнне Ч, яно падаецца менавіта, яно не нямецкім падаецца, а польскім CZ. Вось. Я таму не разумею, адкуль там узялося Катчынскі. Ну, няма такога польскага прозвішча, наколькі мне вядома. Як бы все знакамітыя палякі з прозвішчам Качынскі, ну, былі качынскімі, але ёсць знакаміты паляк з прозвішчам Качынскі, якога завуць Тэадор, і які вядомы увайшоў у гісторыю сусветную пад іменем Уна Бомбер, і ён наогул у амерыканскім, ну, па-англійску вымаўленні ён казінскі. Яго там таксама гэты запіс праз CZ, але ўсе амерыканцы вымаўляюць яго як Тэадор Казінскі. Карацей, гісторыя склалася так, што я ўбачыў за ім паляка, І зрабіў яго палякам прымусова. І я зрабіў яго палякам, таму што ну вось гэта як слова Мінск будзе Мінск па-польску, Так, і таму вырашыў, чаму б яму не стаць, калі ён ужо стаў Качынскі, чаму б яму не стаць ужо і Качынскім на польскі манер. Канешне, гэтае рашэнне яны даволі смелыя, трэба прызнаць. Ну, але я мяркую, што мае тлумачэнні маюць пад сабой які-ніякі грунт, а калі ну хтосьці не згодзін, ну я прапаную тады зрабіць новы пераклад. З 29-го года гэтая кніжка увойдзе ў паблік дамейн, таму калі ласка, можна яго выдаваць. Ну, насамрэч, абсолютно мне падаецца, людзі хіба могуць паспрачацца толькі вось з мяккім знакамі, то я не ведаю, навошта тут спрачацца, але спрачацца з тым, што пакідаць ягоную мянушку як кат, мне падаецца бессэнсоўным з гэтым спрачацца. Гэта тое, чаго не разумелі людзі, якія калісьці адкрылі ў мінску барбершоп пад назвай кат. І ладна, калі слова кат было запісана лацінскім алфавітам, але калі гэтае слова стала запісвацца кірыліцай і ну окей, Беларусь большага рускамоўная краіна, але тым не менш, нават розныя знакамітыя вядомыя брэнды, выходзячы на рынок іншай краіны, часам мянялі свае назвы, таму што гэтыя назвы на мове той краіны, у якую яны прыйшлі, былі чымсьці немілагучным. Вельмі часта гэта здаралася з машынамі, калі не ведаю умоўна, жыгулі па-італьянску не называлі жыгулямі, таму што як бы ну падобна да слова жыгала. Ну і гэтак далей, розных шмат прыкладаў. Цікавы факт, напрыклад, ёсць такі дыснеўскі мульцік Моана, і у шэрагу еўрапейскіх краін гэты мульцік называецца, здаецца, Віона. Я не памятаю, але так, я ведаю факт пра тое, што ў яе іншае імя. А ведаеш чаму? Не задумвалася. Таму што ў Італіі гэта вядомая порна-актрыса. Яе завуць Моана? Яе завуць Моана, і лакалізатары еўрапейскія, яны баяліся, што калі дзеці будуць гугліць Моану, яны выдадуць непатрэбны кантэнт. Я ўявіла сабе Моана, касцюм на Хэллоуін. І потым проста натоўпы 5гадовых дзяўчат у надта такіх вось касцюмах. Цудоўна проста. Вось. Ну, калі знойдзецца які-небудзь порна-актор з псеўданімам Станіслаў Качынскі, мне здаецца, супраць не будзе ніхто, але ведаеш, блін,
літаратурны порнаактёр. Гэта Цудоўна. як тебе это як куды толькі лёс не загоніць філолагаў. Як той казаў, скончыўшы філфак, ты можаш працаваць паўсюль. У Паўсюль так. «Макдональдсе», у таксі і на «Онліфанс». Філфак і яшчэ гістарычны факультэт. Ну, не дарэмна гэтыя ўсе штукі ў скарачэннях заканчваюцца словам «фак». Ну так, ну так. То Вось. бок мы прыйшлі да таго, што Сярожа хоча сказаць, што ён ставіўся да гэтай кніжкі даволі нейтральна. І сёння за захапленне кнігай у гэтым падкасці адказваю я, таму што для мяне гэты раман стаў адным з найлепшых, што я прачытала за гэты год. Я яшчэ колькі я, можа, ўжо кніжак 20 паспела О прачытаць. божа, мёд на маё сэрца. Гэта па-першае, гэта неверагодна актуальны твор, пры тым, што я не ведаю, мне здаецца, я ў кожным выпуску падкаста кажу, што я ненавіджу чытаць ваенную літаратуру. Я не магу яе цярпець, я не разумею, чаму людзям у 25-м годзе, у 21-м стагоддзі даводзіцца расказваць, што вайна гэта гаўно, і мы, людзі, павінны вырашаць свае пытанні, праблемы, канфлікты, сітуацыі іншымі спосабамі. Удзельнікі сітуацыі. Так, усе ўдзельнікі сітуацыі павінны прыходзіць да нейкага кансэнсусу іншымі спосабамі. І таму, калі я чарговы раз чытаю нейкую кнігу на гэтую тэму, я не чакаю ад яе шмат, я ведаю, што мяне будзе бамбіць, я буду абурацца. Гэта як, ёсць некалькі такіх тэм у літаратуры, на якія мне даволі цяжка чытаць. Мне цяжка чытаць пра лёс, жыццё ўсходніх жанчын, жанчын Афганістана, Ірана, ўсіх гэтых краін, таму што нядаўна я ўдзельнічаю тут у адным размоўным клубе ў Польшчы, і нядаўна ў нас адной тэмай з размоў была якраз жыццё ў Афганістане пасля прыходу да ўлады талібаў, і вось як бы цяперашні стан. І там такія гісторыі пра тое, што жанчынам нельга насіць абцасы, таму што мужчына не павінен чуць крокаў жанчыны на вуліцы. І я кожны раз гэта чытаю, і мне так гарыць, што я проста не магу чытаць гэтыя кнігі. І вось з ваеннымі кнігамі ў мяне складваецца падобная сітуацыя, бо мне гарыць, і мне вельмі цяжка гэта чытаць. Але насамрэч, мне здаецца, літаратура для таго і патрэбная, каб у нас гарэла, каб мы абураліся, стваралі кніжныя клубы і гэтак далей. Ну так, бо літаратура гэта ў першую чаргу для таго, каб падымаць пытанні, каб весці дыскусіі, каб знаходзіць нейкі, калі не вырашэнне праблем, цяжкасцей, складанасцей, але каб хаця б загаворваць пра гэтыя штукі, каб Тое, што ты прыходзіць да сказаў у якога-небудзь- пачатку ў тваім эпіграфе, там, дзе Рэмарк казаў пра тое, што спадзяваўся, што гэтая кніга зменіць штосьці. Таму на заходнім фронце без перамен гэта адна з такіх кніжак. Аўтар абсалютна не прапануе ніякага рашэння. Ён проста паказвае ўсе вось гэтыя жахі. Гэта мега пацыфістычная кніга. Гэта, не ведаю, не любіць пасля гэтай кніжкі людзей даволі цяжка. Узгадаць варта таксама эпізод там, дзе галоўны герой ляжыць у варонцы, як у гэту варонку трапляе вораг, француз іншы. І галоўны герой, каб выратаваць сваё жыццё, ён забівае гэта француза вельмі сурова, штыком, і гэты француз паволі канае, і там, я не ведаю, колькі старонак, галоўны герой ляжыць там у гэтай варонцы насупраць гэта француза, і ён глядзіць, як он памірае, і прымірае на сябе жыццё гэта француза. Гэта гэта той эпізод, который аказаўся бадай што самым уражлівым для мяне ў гэтай кніжцы. Пры ўсім прытым, пры ўсёй той нейтральнасцю, з якой я ставіўся, калі перакладаў гэтую кніжку. Гэта мега такі псіхалагічны момант, который вось мне было, як бы гэта дзіка не гучала, мне было вельмі прыемна перажыць, бо такі-сякі катарсіс ўсё ж такі перажываўся пасля гэтага эпізоду. І вось гэта пра француза я сабе нават выдзеліла, таму што гэта такі, Рэмарк тут пакідае так шмат такіх, назову гэта словам, банальных у сваёй простасці разважанняў, вось пра тых жа французаў. Смешна атрымліваецца, калі паразважаць вядзе далей кроп. Мы апынуліся тут, каб бараніць нашу радзіму. Але ж і французы таксама тут, каб бараніць сваю радзіму. І чыя ж тут праўда? Магчыма, абодвах, адказваю я, хоць і сам у гэта не веру. І мне прыгадваецца ў гэтай сувязі французскі фільм, вельмі стары 2005 года, які называецца «Шчаслівых калядаў», мабыць, можна перакласці так, па-французску я гэта не прачытаю, але гэта хутчэй за ўсё вось звязана, таму што гэта гісторыя... ля каляды.
Так, прыкладна так. Гэта гісторыя акурат пра першую сусветную вайну, калі напярэдадні калядаў 1914 года сустракаюцца людзі з варагуючых армій. Гэта шатландскі святар, французскі лейтэнант, нямецкі тэнар і яго каханка. І яны аказаліся вось у паміж траншэямі немцаў, французаў, шатландцаў. М. І на адзін гэты вечар яны пакінулі зброю для таго, каб адсвяткаваць каляды. І гэта проста гэты фільм адзін з маіх любімых калядных фільмаў. Я вельмі люблю каляднае кіно. І гэта адзін з наймацнейшых антываенных і адначасова калядных фільмаў, які дае надзею. А як бы заканчваюцца каляды, заканчваюцца цуды і працягваецца вайна. І вось гэта цудоўны эпізод таго, як кожны з салдатаў бароніць сваю радзіму. Але тут тады закрадаецца пытанне, а хто зрабіў так, каб кожны з іх хацеў забіць іншы. То бок ты вось казаў, мне быў выдзелены цэлы эпізод Там пра яны гэтага знаходзяць такі француза. сабе адказ героя на гэтае пытанне. Там было пра абраз Украіну, што збольшага праз тое, што нейкая краіна моцна абражае іншую. Але да Т'ядына нібыта не даходзіць. Нейкая краіна, нешта я не разумею. Нейкая гара ў Германіі не можа абразіць нейкую гару ў Францыі, або нейкую рэчку, ці лес, ці поле. Ты сапраўды такі ёлупень, ці толькі прыкідваешся бурчыць кроп. Я ж не гэта меў на ўвазе. Нейкі народ абражае іншы. Тады мне няма чаго тут рабіць, пярэчы Т'ядын. Мяне ніхто ніяк не абражаў. Хіба ты растлумачыш, злуецца Альберт? Ці Альберт па-нямецку хіба правільна. Рэч жа не ў такім вясковым баране, як ты. Тады мне пагатоў трэба дамоў вяртацца, настойвае на сваім Т'ядын, і ўсе рагочуць. І то бок яны, здаецца, абмяркоўваюць сур'ёзныя рэчы, але вось гэтыя пачынаюцца перакідкі вясковы баранах і так далей, таму што яны самі разумеюць, наколькі гэта сур'ёзная тэма, і як быццам бы пачынаюць аджартоўвацца, яны праводзіць таксама гэтыя важныя разважанні паміж тым, што такое радзіма, што такое дзяржава. Яны змагаюцца за сваю радзіму, але як быццам бы змагаюцца за дзяржаву, але радзіма, вось гэта твая зямля, а дзяржава гэта проста, як яны гэта называюць, падаткі і гэтак далей. Вось палявыя жандары, паліцыя, падаткі, вось наша дзяржава. Калі ты яе маеш на ўвазе, то дзякуй табе шчыры. То бок людзі, якія ў 19 гадоў вымушаны вось такімі пытаннямі задавацца, што такое дзяржава, што такое радзіма, чаму я тут. І гэта так страшна ад таго, што уся сутнасць гэтай кнігі вось у гісторыі гэтых маладых людзей, гэтага страчанага, згубленага, загубленага, якія яшчэ сінонімы да слова пакалення, мы не сінонімы, божа. Да тэрміна. Эпітэты, тэрміны да слова, да гэтага выразу пра пакаленне мы выкарыстоўваем. Тут я таксама... Афіцыйна называецца страчнае пакаленне, але Так. І вельмі страшныя моманты пачынаюцца вось яшчэ з другой главы, калі яны пачынаюць разважаць нават не столькі пра тое, а навошта мы тут і што мы тут робім, а разважаць, а што мы будзем рабіць пасля таго, як гэта ўсё скончыцца. То бок яны яшчэ думаюць пра тое, што яны могуць адсюль вярнуцца, хаця, здаецца, пад канец кнігі ўжо менш думак пра гэта. Яны трапілі ў двайны крызіс. Па-першае, яны там таксама аджартоўваюцца, але насамрэч гэта такі горкі досвед. Першае тое, чаму яны навучыліся ў школе, ім абсалютна гэта не патрэбна тут на фронце. Там ёсць такі эпізод, калі яны адзін аднаго пытаюць, типа, а там адзін з маіх улюбёных эпізодаў. Там часу, месца і дзеяння ў драме Вільгельм Тель. Так. Вось такой, і там якія мэты ставіла перад сабой суполка паэтаў Гётэнгенскі саюз перакідваюцца гаю. вось гэтымі школьнымі ведамі, якія абсалютна ім на фронце, калі ты з вінтоўкай у руках стаіш, яны абсалютна не патрэбныя. І разам з тым яны расказваюць пра тое, што ім патрэбна, як там трэба штыком біць, каб трапіць, Вось гэта я каб выдзеліла ён гэты вылез момант. вельмі лёгка потым. З усёй гэтай пацярухі мы амаль усё забылі. Яна нам нідзе і не прыдалася. Аднак ніхто ў школе нас не навучыў, як запаліць папяросу пад дажджом або ў непагадзь, як падпаліць вогнішча з мокрага галля. Не навучыў, што штыком лепей біць не ў рэбры, а ў жывот, бо там штык не захрасне. І гэта так страшна. Гэта так страшна чытаць пра тое, што яны ў 19 гадоў замест таго, каб думаць пра тое, як за дзеўкамі бегаць, яны думаюць пра тое, што штыком лепей біць не ў рэбры, а ў жывот. Сама страшна, што яны пра гэта разважаюць вельмі простымі банальнымі словамі. Вось Так. гэта тымі словамі, якімі аперуем, вось якія ўжываем ты, я і там мільёны іншых людзей. Вось гэта самае страшнае, што яны пра такія жахлівыя рэчы кажуць. Я казаў пра двайны крызіс. Першы крызіс, вось я яго агучыў, а другі крызіс палягае ў тым, што яны, атрымаўшы веды
падчас вось гэтай сусветнай вайны на фронце яны вяртаюцца ў звычайнае жыццё, і ім гэтыя веды абсалютна не Не патрэбныя патрэбны. там. Яны, ведаеш, трацяць сябе двойчы. Першы раз апынуўшыся на фронце і другі раз апынуўшыся дома пасля фронта. Далёка хадзіць не трэба. Калі Пауль Боймер едзе ў адпачынак дамой на месяц ці колькі там у яго было, ён там ходзіць не ў сабе, бо ён пачувае сябе як там іншапланетнікам Так, там як быццам дзе усё у незнаёмае. іншай галактыцы. Здаецца, людзі знаёмыя, але разам з тым яны зусім іншыя. І пры ўсім пры гэтым, што тут там не бахаюць гарматы, няма ніякіх стрэлаў, спакойна можна там хадзіць вуліцамі, выпіваць тыя куфлі піва, але яго цягне ўжо хутчэй на фронт, туды, дзе, ведаеш, дзе там кожная хвіліна можа аказацца тваёй апошняй, але ён там, ён цалкам, без гэтага ўжо не можа жыць, бо там яго людзі, якія яго атачаюць, могуць яго зразумець, і там не трэба расказваць тое, што і без таго ўсім зразумела. Ён, дарэчы, і не Там шмат усе калі ў яго свае. распытваюць, там маці, сястра штосьці ў яго распытваюць, ён асабліва і нармальна там не распаўсюджваецца, таму што яны ўсё роўна не зразумеюць. Яны вось у той размове, дзе яны зразумелі, што іхнія школьныя веды ім без патрэбы, яны гавораць, што як можна ўспрымаць іх сур'ёзна, пабыўшы тут на перадавой. Ну і Мгм. яшчэ таксама цікава гэта было ў самым пачатку, калі ён разважае, што старэйшыя за нас шчыльна павязаны з мінулым. Яны маюць пад сабой глебу. У іх ёсць жонкі, дзеці, праца, свае зацікаўленасці. І гэтыя повязі настолькі моцныя, што вайна не зможа іх разарваць. А ў нас 20гадовых ёсць хіба што бацькі, а ў каго іншага дзяўчыны. Не сказаць, што шмат, бо ў нашым веку ўплыў бацькоў здаецца найслабейшым, а дзяўчаты яшчэ не пануюць панад усім. Апроч гэтага ў нас нічога іншага і не было. Трошкі лецюценнасці, трошкі захапленняў і школа. Далей наша жыццё яшчэ не сягала. І нават з гэтага нічога не засталося. Шмат у каго, як мы даведаемся потым, і не сягне. Шмат у каго. Ага, два ўсіх. Ты вось, я зараз злавіў сябе на думцы. Ты чытаеш гэты тэкст, для мяне гэты тэкст як быццам бы Чужы. Я, я да яго рукі не прыкладаў. Ну вось Сережа, а просто, я чытаю гэты тэкст вось зараз і я не бачу цябе зараз, хаця калі я чытала гэтую кнігу, я бачыла цябе. То бок я чытаю, я разумею, што ну паколькі тут вот то, што я учора ўжо Серожу расказвала, раскажу і вам, што у гэтым тэксце вельмі шмат размоў, вельмі шмат дыялогаў персанажаў. Ну і гэта маладыя хлопцы, якія не разважаюць як інтэлігентныя высакародныя доны, нягледзячы на тое, што вось яны там пасля школы, здаецца, яшчэ даволі адукаваныя, але тым не менш яны разважаюць вельмі простымі словамі і вось я чытаю тэкст і бачу, што яго пісаў Сярожа. Гэта гэта добра, потому что там ну гэта ўсё да месца, але просто так цікава чытаць вось, кніжку, якую твой ну, сябар пераклаў. таксама тут трэба сказаць, што я не ведаю, што там было ў рускім перакладзе, але у гэтым перакладзе, там, дзе будзе ў нямецкім тэксце сустракацца слова срака, там таксама будзе стаяць слова срака, дзе будзе Ну, а сустракацца чым слова яна можа быць? гаўно, там яно не будзе замяняцца дзерьмом альбо там нечым такім падобным, больш-менш Яшчэ тут нейтральным. ёсць смярдзючая Бо псіна. Бо ведаеш, калі там галоўныя героі у першым раздзеле, калі яны беруць вось гэтыя драўляныя туалеты, прыбіральні, Як яны ставяць адно збіраліся ў напроці кружочак. другой і ў кружочку са спушчанымі штанамі Сераць. сядзяць. І вось просто, ну, і як ты можаш, я не ведаю, сказаць гадзіць у гэтым выпадку ці падбіраць нейкае іншы Эўфемізмы. сінонім да слова сраць, калі ну тут табе вось наўпрост і там пагатоў таксама нейкае такое супрацьпастаўленне ён робіць, типа вось мы тут сядзім серым і размаўляем пра палітыку. Высокае. Чытач, падрыхтуйся, калі ласка, да таго, што такія іх там небагата такіх слоў, але ну я іх пакідаў пагатоў, калі рэмарк мы ўжо абмяркоўвалі ягоны піетэт да слова срака. Тут часам сустракаюцца словы. Мы з Настай, калі чытаем нейкую кнігу і там трапляецца нейкі выраз, часам скідываем у агульны чат з подпісам гэта ў мяне прагучала голасам Сярожы ў галаве. І вось у мяне з якога часу мы на ты, мы з вамі у канаве разам не валяліся. Гэта ў мяне заўжды гучала ў галаве голасам Сярожы.
Ну, трэба таксама сказаць пра назву твора «На заходнім фронце без перамен». Першапачатковы варыянт у мяне гучаў як «На заходнім фронце без змен», Колькі прыколаў без мы змен, і прыдумалі. мне вельмі падабаецца, як ён гучыць без змен, калі А чытаецца я без змен. рабіла нават карціначку на вокладцы кніжкі, размясціла без змен, который гэты Вось. узважваць Калі хто не тавар ведае, што такое безмен, запрашаем вас у у скарнік Google. там паглядзець, што гэта такое. Вось ёсць такое слово безмен, і вельмі мне падабалася, што калі вы выгаворваеш гэтую назву, чуецца штосьці іншае. І як на мяне гэта вось цалкам падыходзіць, цалкам пасуе да гэтага твору, да вось гэтай военной машины, которая падмінае пад сабой чалавечае жыцці, і разам з тым яно падмінае пад сябе мову. І абсалютна да халеры, як гэта гучыць. Ведаеш, у гэтым такая сабе канцыляршчына, таксама ваенная канцыляршчына хаваецца. Гэта цалкам абумоўлена, гэта цалкам патлумачана самім сюжэтам у апошнім раздзеле, там у апошніх радках. Усё тлумачыцца, чаму гэтая кніжка называецца менавіта так. І калі б там гучала «На заходнім фронце без змен», гэта вось, проста вось лішні раз падкрэсліла б усё вось гэтае «наце вам». Але выдавец настойваў на тым, каб ніякага бязмена ў назве твора не гучала. Камусьці гэта падабаецца, камусьці гэта не падабаецца. Вось пра гэта можна дыскутаваць, але мы цяперака маем тое, што маем. А вы напішыце ў каментарыях, як вам падабаецца больш на заходнім фронце без перамен або на заходнім фронце без змен. Мне Адно слова. мне вось гэтая назва яна адначасова і падабаецца і не падабаецца. У лік аргументаў таму, чаму гэта мне назва не падабаецца, я аднашу тое, што назва твора цалкам гучыць так, як яна гучыць на рускай мове. Вось усё ж такі хочацца, каб штосьці па-іншаму, хоць капельку, але вось неяк так па-адметнаму, па-нашанскі, па-беларуску. Вось гэта ўсё гучала. Ты хацела яшчэ, каб я расказаў пра тое, як... Чаму ты сам у сябе інтэрв'ю бярэш? Давай туды, задавай Сярожа, пытанне. я б хацела, каб ты расказаў нашым слухачам пра тое, як да цябе прыйшла гэтая кніга. Таму што мне падаецца, што нямногія ведаюць, як гэта адбываецца, і насамрэч людзі вельмі часта, я сутыкнулася з тым, што думаюць, што вось у перакладчыка ёсць нейкая кніга, і ён такі раскідвае па ўсіх выдавецтвах, давайце, маўляў, друкуйце. Але насамрэч не заўжды гэта адбываецца так, і, на жаль, часцей перакладчыкам даводзіцца працаваць з тымі тэкстамі, якія ім прапаноўваюць выдаўцы. Як было ў тваёй сітуацыі, як да цябе трапіў Рэмарк? Ведаеш, вось ты зараз так расказала, як быццам бы гэта дрэнна. Паўсюль ёсць Не, свае я плюсы, просто констатую, проста паўсюль людзі ёсць свае думаюць, што мінусы. І калі выдавец раздае пераклады перакладчыкам, гэта звычайная нармальная чалавечая практыка. так. І менавіта вось такая гісторыя тут і здарылася. Гэта была прапанова выдаўца. Папуры звязаліся са мной. Я тады, а дзе я тады быў? Я тады быў яшчэ не ў Беларусе. І я памятаю, што я ехаў у цягніку. Я перапісваюся з папуры. Вось, і мне там трэба было падлічыць Знакі? знакі, Колькасць колькі знакаў? там знакаў. Мне трэба было падлічыць, таксама абгаварыць з людзьмі, там з іншымі, там спытаць у калег, хто якую там стаўку бярэ, якую стаўку можна было прапанаваць і узгадніць вось гэта ўсё. Таму там такая была трошкі мешаніна. Я тады прыехаў у горад Бамберг. У Германії такі ёсць. І першы, і вось у дарозе я дамовіўся на тое, што я гэтую кніжку вось буду перакладаць. І першай справай у горадзе Бамберг, дарэчы, вельмі клёвы горад, вельмі раю туды заехаць. Гэта горад, который, на маю думку, захаваў вось гэтую нямецкую аўтэнтычнасць. У нас уже гатовае падарожжа па Германіі. Спачатку ў Аснабрук прайсці па вуліцы у гонар сястры Рэмарка, а потым у горад Бамберг. Нормально. Можна яшчэ што-небудзь такое падабраць. Заехаць у Швейцарыю на магілу Эрыха Марыі Рэмарка.
А, М? ён у Швейцарыі пахаваны, Ён так? швейцары, ён же там жыў, у яго там сядзіба засталася і яго там і пахавалі. І першай справай, што я зрабіў у горадзе Бамберг, я пайшоў у букіністыку І і купіў сабе знайшоў рэмарка? менавіта гэтую кніжку Вось тое Рэмарка. чырвонае выданне, Так, чырвонае выданне, якое ты фатаграфаваў. цвёрдая вокладка, і там вельмі здорава. Ну, для мяне вось крайне важна кніжка, якую я перакладаю, каб мець яе у друкаванай форме. Тады, ну, хтосьці паказвае на свае. Так, ну але Вось. яна прыйшла да мяне пару дзён таму. Учора. М. Учора. Я перакладала электронна. Але гэтую я Ну, чытала. тады мне проста, ведаеш, цябе вельмі шмат тады атрымліваецца засечак, што ў электронным фармаце, што ў папяровым фармаце, тады неяк так весялей атрымліваецца перакладаць. Вось. Прынамсі, у маім выпадку гэта працуе так. Вось. І там гэтая кніжка аказалася на 350 старонак, то бок, ну, вялікага фармату, вельмі вялікія шырокія палі, вялікі тэкст. І таму, ведаеш, Не ты эканомілі паперу, грубо ясна, кажучы, ясна. ты перакладаеш одну старонку у вордзе, а потым глядзіш у друкаваную, а там ты пераклаў, оказывается, 3 старонкі ўжо. І ты такі, блін, які я клёвы чувак, вось, Прадуктыўна. як я моцна гэта зрабіў. І трэба сказаць, што з гэтай кніжкай я, калі працаваў над перакладам, я зацаніў працу ў кавярні. Я проста Цяпер прыходзіў у ты той кавярню. самы чэл, які з макбукам прыходзіць і сядзіць у кавярні з адной Так, кавай. так, і гэта, я не ведаю, гэта так, ну, прынамсі, вось так вот седзячы ў кавярні, я зраблю нашмат больш па Гэта тэксце, трошкі чым... так, і гэта трошкі пазбаўляе ад пракрастынацыі, таму што калі я дома, мне часам бывае цяжка працаваць, бо гэта трэба падлогу падмесці, прапыласосіць, гэта трэба посуд раскласці, яшчэ штосьці зрабіць. Мільён спраў знаходзіць, паляжаць у рэшце рэшт. А тут, А здаецца, ведаеш, ты не адзін знаходзішся ў каварні, людзі там прыходзяць, сыходзяць, замаўляюць, музыка грае, а ты сядзіш, і ты цалкам, ведаеш, адрываеш сябе ад вось гэтага, тое, што цябе атачае, ад усіх вось гэтых бакавых шумоў, і ты цалкам там засяроджваешся на тэксце, і гэта вельмі крута працуе. Вось у маім выпадку гэта быў для мяне такім вялікім сюрпрызам, што, ну, я не ведаю, я з задавальненнем гэта буду працягваць практыкаваць, абы толькі ў мінску хапала кавярань, которые там, з которых не паважаныя выганяюць ўладальнікі мінскіх кавярняў, людзей. не выганяйце сярожу, ён, можа быць, на чарговую прэмію Шэрмана ідзе у гэтай кавярні. Увогуле перакладчыкаў творчых людзей не ганіце, кая ласка. Вось я, ведаеш, з пытаннем задаўся, а ты хоць якую-небудзь экранізацыю глядзела па гэтым твора? Апошнюю новую я глядзела. Я не глядзеў, пакуль што. Недастаткова падрыхтаваўся, але ну ўсё роўна мяне, мабыць, ваенныя фільмы мяне не могуць так уразіць. Мая фантазія працуе дастаткова добра, каб я ўяўляла ўсе гэтыя карцінкі ў галаве, чытаючы кнігу, і таму мне у прынцыпе гэтага і дастаткова. І я вось знайшла цытату нават да той сваёй фразы, што я казала пра тое, што 2025 год на дварэ, а мы ўсе яшчэ не навучыліся вырашаць канфлікты іншымі спосабамі. І тут Рэмарк піша: наколькі ж у свеце ўсё хлуслівае і нікчэмнае, калі тысячагадовая цывілізацыя не здолела прадухіліць праліванне цэлых рэк крыві, калі існуюць сотні тысяч такіх катаванняў. Толькі ў лазарэце відаць, што такое вайна. Я малады, мне 20 гадоў, але ў жыцці я бачыў адно, што адчай, смерць, страх і перапляценне бязглуздай легкавернасці з бяздоннымі пакутамі. І далей там вельмі пранізлівы тэкст, гэта вы ўжо прачытаеце самі. І яшчэ таксама апошняя цытата, якую б мне хацелася працытаваць з гэтай кнігі. Як бачыць сярожа, уся кніжка ў закладках, і гэта не як звычайна памылкі, абдрукоўкі, што я там яшчэ ў кнізе пазначаю. Гэта сапраўды моманты, якія мяне зачапілі, бо, каб вы разумелі, нягледзячы на тое, што ёй тут колькі 220-230 старонак, калі не ўлічваць у канцы пасляслоўя. Я гэтую кнігу чытала, ну, дні 4, і ўсё таму, што мне часам трэба было проста зрабіць вось так. Кніжку загарнуў, трошкі пасядзеў, падыхаў, думаеш, ці гатовы ты чытаць далей, разгортваеш, чытаеш далей, таму што гэта было вельмі моцнае эмацыянальнае ўзрушэнне. І вось тут
гэта ўжо зусім канец, што з 7 аднакласнікаў застаўся адзін Пауль, усіх астатніх ужо няма ў жывых, і ён прыходзіць на вось зноў чарговы адпачынак на 2 тыдні, і ён разважае. Калі б мы вярнуліся дадому ў 1916 годзе, то боль і сіла ўсяго перажытага намі выклікалі б сапраўдную буру. Цяпер мы вернемся стомленыя, зруйнаваныя, да звання выпаленыя ўнутры, усім чужыя, пазбаўленыя надзей. Мы ўжо не зможам знайсці сабе месца ў жыцці. Да і нас не зразумеюць, бо перад намі ідзе старэйшае пакаленне, якое хоць і перажыло гэтыя гады тут на фронце разам з намі, але ў гэтых людзей было сваё гняздо і прафесія. І цяпер яны вернуцца на свае колішнія месцы і забудуць пра вайну. А за намі падрастае пакаленне, падобнае да нас ранейшых. Але мы станем для яго чужымі, і яно сапхне нас у бок са свайго шляху. Мы лішнія нават для самых сябе. Мы будзем жыць далей. Ну і гэта тое, пра што ён пісаў у самым пачатку, што ёсць старэйшае пакаленне, якое таксама ваюе, якому ёсць куды вяртацца, а ім вяртацца па сутнасці няма куды. І гэта такая страшная рэч, якая вельмі актуальная ў наш час, таму што колькі ваюе маладых людзей цяпер і што чакае гэтых людзей у мірным жыцці, калі вайна скончыцца, і людзі, якія большую частку вайны правялі ў актыўных, напрыклад, баявых дзеяннях, яны ўжо не ўяўляюць іншага жыцця. І гэта вельмі страшны перыяд, калі, як мне падаецца, можа ўзмацніцца колькасць гвалту ў сям'і, колькасць зваротаў да псіхатэрапіі, калі гэтыя людзі дойдуць да псіхатэрапіі, працы ў псіхатэрапеўтаў будзе вельмі шмат. І гэта страшны перыяд, да якога, як мне падаецца, таксама трэба рыхтавацца. То бок з аднаго боку мы чакаем заканчэння баявых дзеянняў, чакаем, калі гэта ўсё скончыцца, і думаем, што ўсё, на гэтым кропка, але не, для многіх вайна працягнецца і далей, на жаль. Так што Рэмарк проста нам паказвае, як быццам бы, каб мы не здзяйснялі памылак больш, але, як мы бачым, 100 гадоў прайшло, а воз і ныне там. Чалавецтва нічаму не вучыцца. Так. Эх. Цяжка ўздыхнуў. Трагічны выпуск атрымліваецца, але, ведаеце, часам трэба і сур'ёзныя тэмы ўздымаць, таму што Рэмарк умее, як ніхто, простымі словамі расказаць вельмі складаная рэч. Ну і каб, я не ведаю, каб заставацца на больш такой, не ведаю, пазітыўнай, гэта, магчыма, не тое слова, на больш прыемнай ноце, я хацеў бы, канешне, у канцы, хаця гэта трэба было казаць адразу і паўсюль, канешне, выразіць словы падзякі выдавецтву, выдавецтву Папуры, которые вырашылі ўсё ж такі пазаймацца, вырашылі заказаць гэты пераклад у мяне, звязацца з такім чалавекам, як я. Што гэта пачалося такое за сіндром самазванца? Як бы, са мной працаваць даволі складана, бо я даволі прыдзірлівы чалавек. Гэта першае. Другое, мне часам бывае вельмі складана трымаць дэдлайны. Тут я рабіў усё магчымае, абы там, не ведаю, у час здаць гэтую працу. Таму, як бы, я стараўся, як мог. Вось. Таксама вельмі шчырыя словы падзякі спадару Лявону Баршчэўскаму, который выступіў рэдактарам гэтага перакладу. Я пра гэта пісаў таксама ў Фэйсбуку. Дзякуй табе, дзякуй вам, божа мой, табе, я ўжо на ты. Дзякуй вам, спадар Лявон. Вось, бо я памятаю, у некаторых са сваіх інтэрв'ю вы казалі, што Рэмарк — гэта той аўтар, з якога вы прачыталі ўсё і на которым вы у свой час вучылі нямецкую мову, і як бы якога іншага рэдактара можна сабе пажадаць. Тут у гэтым плане, мне падаецца, лёс склаўся так, як трэба было яму скласціся. Можна падумаць, што дакладней, рэдактура перакладу была зроблена, я думаю, з вялікай любоўю. Вось так, з вялікай любоўю, з вялікай ашчаднасцю. Мне было вельмі прыемна весці вось гэты дыялог, мне было вельмі прыемна, бо гэта быў вельмі вялікі
Гонар таксама навучыцца, не пабаюся гэтага слова, у мэтру нашага беларускага перакладу. Вяртаючыся да выдавецтва папуры, трэба сказаць, што выданне Эрэха Марыя Рэмарка на беларускай мове вось гэтым маленькім томікам не сканчаецца. І ўсё, і І я не пачалося, не, ну і на гэтым спачатку былі пастаўлю 3 кропку, таварышы. таму што я не маю права нічога якога раскрываць. Але мне здаецца, у сяродку перакладчыкаў усе пра гэта ўжо чулі і ўсе пра гэта ведаюць. Ну і таксама другі спойлер. Я больш не прыкладаю рукі да тых твораў, якія вось будуць выдаваць папуры, я маю на ўвазе Рэмар. Вось, Табе магчыма, трэба рэабілітацыя. Пасля ўсіх гэтых кніжак ты павінен перакласці, я не ведаю, любоўны раман Магчыма. які-небудзь. Таму я магчыма, потым калі-небудзь, калі вось я вызвалюся ад цяперашняга свайго актуальнага перакладчыцкага праекта, я з задавальненнем паўдзельнічаю яшчэ у працы з якой-небудзь іншай кніжкай. Але вось тыя творы, якія далей будуць выдавацца Рэмарка, там таксама рукі прыкладаюць людзі, якім я давяраю. Цудоўна. Тады чакаем новых кніжак. У мяне яшчэ на паліцы 3 таварышы стаяць, і гэта магчымасць даць гэтай кнізе другі шанец цяпер ужо па-беларуску. Таму што, так я ўжо казала, 3 таварышы і жизнь займы, 2 творы Рэмарка, якія я не надта люблю, але вось магчыма я перачытаю, і магчыма яны будуць цяпер больш актуальныя, чым тады, калі я 3 таварышаў і вось гэтае жыццё я чытала яшчэ ў школе. Таму, магчыма, А вось тады гэта я яшчэ не была падрыхтавана. А Проста яны пазычанае жыццё, яно, здаецца, у арыгінале па-іншаму завецца. А я не ведаю, як яно называецца па-нямецку. Зараз я магу тебе Там сказаць. па-нямецку ёсць адна кніжка, которую рускія пераклалі вось. По-моему, гэта ўсё ж такі жизнь взаймы. Там «Der Himmel kennt keine Günstlinge». У нябёсаў няма любімчыкаў. Так. У часопісным варыянце гэты раман называўся «Geborgtes Leben», ад вось поўны варыянт «Der Himmel» і вось гэта вось далей. «Geborgtes Leben» — пазычанае жыццё. Не, «Der Himmel kennt keine Günstlinge». Perfect Deutsch у мяне проста. Але я не ведаю, калі трэба пабудаваць топ маіх твораў Рэмарка, то хутчэй за ўсё я пастаўлю на першае месца трыумфальную арку. Потым на другім, магчыма, у мяне будзе «Іскра жизни», «Der Funke Leben». Не чытаў ні першае, ні другое. На трэцім будзе «Чорны абеліск». Абелікс, ты неправільна слово вымаўляеш. І астерікс. І, вось, мабыць, на трэцім я пастаўлю і «Чорны абеліск», і «На заходнім фронце без перамен». Недзе так. Я Рэмарка настолькі глыбока не вывучаў. Творы я маю на ўвазе. Я проста адкрыла бібліяграфію і чытаю, першае гэта я якраз яшчэ не чытала, вось гэты «Приют грёз», «Гэм», «Станцыя на гарызонце», вось гэта яшчэ не чытала, а з астатняга хіба ўсё. І «Ноч в Лісабоне» яшчэ засталася. Але вось нават чытала апошні пасмяротны раман «Земля абітаваная» якраз нядаўна, і «Земля абітаваная», або ёсць яшчэ, выдаваўся таксама 2 варыянты былі «Цені в раю», і у мяне проста ляжалі абедзве кніжкі, я памятаю, што бабуля іх прачытала і сказала мне, навошта я прачытала 2 разы адну і тую ж кніжку, а там проста сапраўды сюжэты падобныя. Вось, калі вам хочацца нейкай літаратуры, раз ужо у нас сёння тэма Рэмарк, я магу штосьці раіць актуальнае. Гэта твор пра эміграцыю. І вось «Земля абітаваная» — гэта той раман, які вам, магчыма, дапаможа, а магчыма, зробіць яшчэ горш. Гэта твор пра чалавека, які аказаўся ў эміграцыі ў ЗША і разумее, што ён нахер нікому не патрэбен навокал тут людзям. Ён, у чужой краіне, яму трэба неяк адаптавацца, ён спрабуе адаптавацца, але пры гэтым ён пераязджаў туды з нейкімі марамі, надзеямі, што зараз все тут будзе клёва, насамрэч, збягаючы з Германіі, але сутыкнуўся з суровай рэчаіснасцю. Таму людзям, якія знаходзяцца ў крызісе адаптацыі ў эміграцыі, магчыма, гэтая кніга чымсьці і дапаможа. Вось, калі
ўжо ісці вось гэтай лініі, я б хацеў бы таксама параіць кніжку, якую мы таксама чыталі ў рамках нашай вось гэтай дысцыпліны дамашняе экстэнсіўнае чытанне. Кніжку напісаў нямецкі пісьменнік Ганс Фалада. Па-нямецку называецца «Jeder stirbt für sich allein». Па-беларуску, вядома, не перакладалася, перакладалася штосьці іншае Ганса Фалады. Па-руску яно ў першым выданні называецца «Каждый умирает в одиночку», што гэтая кніжка так і называецца ў арыгінале. Але гэты твор перажыў такі сабе рэнесанс у дзесятых годах, калі гэты твор быў перакладзены на англійскую мову, і там гэтым творам ён стаў вельмі папулярны нанова, і яго па-англійску пераклалі як «Alone in Berlin», і па-руску потым Адзін гэтую Берлін. кніжку зрабілі новую рэдактуру, штосьці аўтарскія якія-то дапіскі, штосьці знайшлі аўтарскую эту рэдакцыю, і немцы таксама перавыдалі, і зараз новае выданне, которое выходзіць, вось апошняе поўнае, і вось пераклад па-руску, который таксама дапоўнены, ён выдаецца пад назвай «Адзін в Берліне». Таму, калі ласка, не блытаць, гэта таксама як вось гэтай «Земля абітаванная» і «Цені в раю». Вось гэта такая же гісторыя. Там не пра эміграцыю, там пра людзей, которые засталіся жыць у Берліне, которые цалкам супраць фашысцкага рэжыму, як яны выжываюць і як яны змагаюцца супраць гэтага рэжыму. Там вельмі клёва зроблены ідуць дзве веткі апавядальныя. Адна ветка расказваецца пра гэтых жыхароў, пра гэтага мужа і жонку пажылых, которые вось вядуць ціхае змаганне, і другая апавядальная ветка расказваецца пра паліцыянта гестапа, который іх вышуквае, вось гэтых людзей. І як бы мы таксама калі чыталі такі, божа, калі ж он іх знойдзе ўжо, каб кніжка гэта хутчэй скончылася. Але у гэтай кніжцы самая, бадай што адна з самых геніяльных канцовак ever, которые я чытаў. Не Просто расказвай. мне, ён сканструяваў... Гэтую кніжку мы не спойлерым тут. Ён сканструяваў аўтар у канцы такую сцэну, што я прям застаўся ў захапленні, і гэта час патрачаны цэлы семестр, што мы чыталі і рабілі розныя практыкаванні па гэтай кніжкі. Гэта цалкам сябе, я не ведаю, акупіў у некалькі разоў. Ганс Фалада «Каждый умирает в одиночку» альбо «Один в Берлине», «Jeder stirbt für sich allein». Чытаць, канешне, лепей у арыгінале. І, канешне, яшчэ адна кніжка таксама пра вайну, але расказаная сучаснікам, маладым аўтарам, у которага родныя бабулі і дзядуля былі удзельнікамі таксама вайны. Маю на ўвазе, яны жылі ў ваеннай Германіі, здаецца, яны былі габрэямі. І гэта адзін з такіх яскравых прыкладаў, што і цяпер можна пісаць пра другую сусветную вайну, пісаць ярка, пісаць пазнавальна і пісаць вельмі абвострана. Гэта Маркус Зузак, кніжны, я не ведаю, злодзей, як будзе фемінітыў слова злодзей? Зладзейка. Кніжная зладзейка. Па-ўкраінску, па-моему, гэта кніжка называецца «Крадзійка кніжок». Крадзійка, то бок зладзейка. Але Зузак, ён же, наколькі я памятаю, аўстраліец. Ён аўстралійскі пісьменнік, і што яшчэ цікавей. Але ў яго бабулі і дзядулі, яны вось перажылі вайну. У мяне проста ёсць, ведаеш, пэўны скептыцызм, калі сучасныя аўтары пішуць пра вайну, часцей пра другую сусветную. Так. Але разам з тым, калі ў іх ёсць нейкая сямейная гісторыя, адна справа, але калі вось часам чалавек проста з нічога вырашае, напішу-ка я раман пра другую сусветную, гэта так цікава. І я чытала кніжныя гаворы, мне не спадабалася. Табе і бачна. Мне проста было не надта цікава, яна мяне не надта ўразіла. Ёсць, дарэчы, экранізацыя, вось экранізацыю не глядзела. Але кніжка была пэўны час проста на вяршынях папулярнасці ва ўсіх топах, чартах, рэйтынгах. Я тады яе прачытала, такая, окей, кніжка. Нейтральнае засталося ўражанне. Мяне потым здзівіла, калі я даведалася, што Зузак аўстраліец, хацела сказаць, украінец, думаю, нічось.
Маркус Зусак украінец. Ну вот неяк не трапіла, але зноў жа я не люблю кнігі гэтай тэматыкі. Мяне тут цяжка Ну, ўразіць. Калі ну так, калі так. вы не Эрых Марыя Ремарк, то вам цяжка мяне ўразіць. Ну, Эрых Марыя Ремарк, ён быў, канешне, на этих. Ну і не трэба забываць нашае ўсё Васіля Быкова. Ну, да. Павінны А былі слана, прыйсці а слана сюды. мы і не заўважылі. Ну так, таксама гэта кнігі, якія чытаеш і не разумееш, як вось людзі пасля чытання гэтых кніжак ўсё яшчэ прыходзяць да таго, што апісана ў гэтых кніжках. Але яшчэ таксама я магу параіць сучасных аўтараў. Джонатан Літл, благаваліцельніцы, кніга, якая паказвае Джонатан Літл. Літл, ну так, окей. Ну мне проста хочацца як Стюарт Літл, Джонатан Літл, вось такі асацыяцыі. Ну так, Канешне, ён жа француз, ён правільна? жывы яшчэ, ён не верціцца там у труне. Хто? Літл, ён даволі Літл. малады. Мне А, здаецца, ну тады ён не верціцца. Але, ну, зараз пэўна, якого. Боже, я табе паказаў сваю лытку. Я твою лытку ўжо палову выпуска назіраю. У некаторых нашых слухачоў на патрыоне будзе магчымасць таксама бачыць, сузіраць. Это каленка была, а не лытка. Сярожа праблемы так мы даведаліся, што ў Сярожа праблемы з анатоміяй. Дык вось благаваліцельніцы Джонатана Літэла гэта той твор, які паказвае не салдатаў, а эсэсаўца. Ну то бок гэта не шараговыя салдаты, якія ляжаць у акопах. Гэта эсэсавец чалавек, ну трошкі вышэй рангам, але бруд застаецца ўсё тым жа, і гэта вельмі вельмі брудная кніжка, якую лепш не чытаць, калі вы не ведаю абедаеце, снедаеце. Ну і вядома тая кніжка, которую я перакладаю цяпер, яе пакуль што я не ведаю, я Нельга не маю называць. права не Гэта не кніжка маю права Волдеморт. называць, але гэта самая клёвая кніжка ever. Але хочацца Вот. сказаць, што ў кадры ёсць тлустыя намёкі. І пад тлустымі намёкамі я маю на ўвазе не Сярожу, бо ён не тлусты. Я худенькі намёк. Худзенькі намёк, окей. Да. Такім чынам, вось так, хоць трошкі на нейкай узвышана вясёлай ноце скончылі гэты беспрасветна цяжкі страшны выпуск, таму што хоць і жыццё Рэмарка было такім адначасова няпростым, адначасова і даволі яскравым, розным, вельмі розным, але ягоныя кнігі часам даволі беспрасветныя. І вось гэта мне падаецца, калі я вось іскра жизни, як адна з маіх улюбёных кніжак, якая пачынаецца вельмі беспрасветна, але заканчваецца прасветна, скажем так, то тут няма прасвету. Прабачце, калі вы хацелі нейкай пазітыўнай літаратуры, не сёння. Але гэтыя кніжкі чытаць трэба. Абавязкова, асабліва цяпер. Асабліва цяпер ты у пэўны час разумееш, што нічога не мяняецца, ўсё як застаецца. Як сказаў вялікі Чарльз Букоўскі, чалавецтва ты хворае ўёбішча. Можаш гэта, канешне, запікаць, вось ставіць у і шча. Нічога не мяняецца, і мяняемся толькі мы, і спадзяюся, што людзі, которые прачытаюць гэтую кніжку на заходнім фронце без перамен, крыху памяняюцца мазгамі і пачнуць ўсё ж такі думаць у нейкім станоўчым пазітыўным кірунку, і я не ведаю, зробяць вельмі шмат добрага для чалавецтва і для ўсіх, хто будзе пасля нас. І спадзяюся, што ў гэтым свеце будзе нараджацца менш псіхапатаў з маніяй велічы. Касцюм. Дзякуй, Сярожа, што ты быў тут, як бы сам у цябе быў выбар. Дзякуй, што паклікала. Дзякуй, што я цябе прымусіў. Зараз людзі падумаюць, што гэта ўсё так і адбывалася. Але спадзяюся, што вам было цікава трошкі сярожавай творчай кухні, пабачылі, магчыма, таксама вы пасля таго, як праслухаеце выпуск, а магчыма, тыя людзі, якія рэгулярна слухаюць сходкі КК Нягош, у іх таксама гэтая кніга часам гучала сярожавым голасам. Табе прыемна думаць пра тое, што чытаюць людзі з голасам тваім у галаве? Ну давай, не прыбядняйся ўжо. Лепей хай з маім голасам чытаю, чым з маім. Ну дзякуй. Дзякуй вам, што былі з намі. Не, меў на ўвазе іншага персанажа. Ну, і такое можа быць. Дзякуй, што былі з намі. Сустрэнемся з вамі ўжо зусім хутка. Таксама нас хутка чакае абмеркаванне вось той кнігі, якая стаіць за маёй спінай, якую пабачыць слухачы на патрыоне. Але вось гэтыя вочы, як у той песні «Эці глаза напротив».
Штосьці там далей не памятаю тэкст. Вось, але я не забуду ніколі твае мутныя вочы. Лепш цытаваць беларускія песні. Я выправілася. Ну все, ну Сустрэнемся все. ў наступных выпусках. Усяго найлепшага. Ну все, будьте здоровы, покуль.